Вітаю всіх, я не рада всіх бачити. Сапраўды я перш-наперш дякую кнігарні, яка праз 10 дзён уже будзе в іншым месцы працаваць. Так што мы ўжо тут дзесьці зусім у нас такія вялікія завяршэнні. Ну, сёння мы будзем з вами гаварыць пра самыя, відаць, улюбёныя і самыя трывалыя праз усе перипетыі гісторыі свята беларусаў, якое беларусы трымаюць самі сабою, незалежна ад таго, што вакол іх адбываецца. Пра купальня. Мы з вами знаходзімся ва унікальным такім менавіта беларускім перыядзе часу, які можна назваць міжкупальскі перыяд. Потому што як купальня гэта адна канкрэтная з'ява, але ў Беларусі это як звычайна ўсё святкуецца двойчы, і мы якраз пасярод гэтага свята мы хацелі, конечно, гэта рабіць на купальні, але так вот склалася, што не атрымалася, што значит толькі цяпер. Назву, якую вот я вырашыла даць гэтай гутарцы, назва гучыць як узлёт і падзенне летняга солсцісу альбо купала на Івана. Не ведаю, што вы чуеце ў гэтай назве, што вы, калі хто бачыў анонсы, вы назву то бачылі. Якраз вот гэтая назва у такой форме, у такім варыянце улучшае ў сябе так ці інакш, зачапляе амаль усе аспекты гэтага надзвычай складанага сімволікай, надзвычай нагружанага сэнсамі свята. Ну, зразумела, што солсціс гэта сонцастаянне, так? Это можна все перакласці як узлёт і падзенне летняга сонцастаяння, так? Альбо купала на Івана. І вось я задала сабе такое пытанне, сабе, адказу у мяне на яго няма, таму што это пытанне маё для мяне. Што дае нам веданне таго, што это сапраўды самае трывалае беларускае свята, мусіць такое самае некае улюбёнае, вот як я пісала в анонсе, это праз усе саветы, гэта было адзінае бадай свята, якое ведалі ўсе беларусы апроч камуністычных. І, відаць, это была як бы адзіная легенда, якую любога беларуса там патрасе, якую ён згадае, это папараць кветка. І мусіць адзіная песня, якую уважалі за народную, якая насамрэч не народная, гэта купаленка, цёмная ночка. Так? І пры тым, што свята, безумоўна, вельмі старажытнае, свята індаеўрапейскае, свята вельмі важнае для усяе Европы. Але вот такім чынам мне вот она у гэтыя часы дэнацыяналізацыяў, у часы, калі асабліва з беларусаў імкнуліся зрабіць савецкі народ, вот гэта некі вот этой купалі заставалася некім такім вот, ну, своеасаблівым пунктам зборкі беларускай ідэнтычнасці. Пры тым, што самі беларусы, якія палілі гумовыя пакрышкі на купалле, не сказалі бы вам, што гэта вот некая там беларуская ідэнтычнасць, але яны ведалі, што трэба паліць колы, яны яго палілі. І гэта і дым стаяў, калі праязджаць, мне даводзілася праязджаць па Беларусі, там праз вёскі едзеш, і там дзесьці па-за вёскамі дым стаіць, чорны, страшны, смярдзючы, які можна было бачыць вельмі здалёк. І вот маё пытанне, што нам дае гэтая веда, вот про тое, пра трываласць гэтай адданасці купаллю, што нам дае да разумення нашай цяперашняй сітуацыі, тых, што мы ёсць цяпер, той стадыі фармавання новай нацыянальнай ідэнтычнасці, у якой мы знаходзімся цяпер. Што гэта нам дае? А з другога боку, мы будзем казаць пра вельмі старажытныя карані гэтага свята, але старажытныя карані старажытнымі каранямі, але мы з вами ў новым часе, мы з вами увогуле ў новай цывілізацыі, у новым свеце. І што як купалля патрапляе ў гэты новы свет, і ці патрапляе яно наогул. Вот гэта такія два пытанні, якія я ставлю сама сабе, і на якія, калі у вас будуць таксама гэтыя ідэі цягам нашай гутаркі, таксама, калі ласка, можаце казаць. Але мы пачнем, безумоўна, з таго, што каб з гэтым усім разабрацца, спачатку трэба разабрацца, што гэта такое, што гэта за это летні солсціс, і чаму ён так святкуецца, і чаму ён так памятаецца, і што ён, як бы чым ён нас адорвае. Значит, само собой зразумела, што летняе сонцастаянне гэта момант астранамічнага году, калі зямная вось найбліжэй нахіленая да сонца. Значит, яно здараецца адзін раз у зімовым паўшар'і, адзін раз у летнім паўшар'і. У
улетку пасярод лета, дзесьці паміж 20 і 22 чэрвеня, оно здараецца у паўночнай паўшар'і, дзе мы з вами і знаходзімся. І от менавіта паўночнае паўшар'е, асабліва мая, культуры паўночнага паўшар'я маюць эту вельмі вялікую адданасць гэтай традыцыі адзначаць гэты дзень. Мы ўжо з вами гаварылі, таксама, што я нагадаю ўсім, што гэта сённяшняя гутарка, гэта працяг, гэта цыкл у нас, цыкл, які пачаўся на каляды, цыкл, які называецца умоўна беларускі сакрум. Уся гаворка ідзе менавіта пра беларускія сакральныя традыцыі і што нам з імі рабіць. І другая была гутарка, прысвечаная вясноваму раўнадзенству і вялікай дню. І вот гэта трэцяя, якая прысвечана летняму сонцастаянню і купальню. І значит, мы будзем вот здесь вот працягваць гэтую гутарку, і таму цягам гэты гутарак я ўжо казала, што вот гэты салярныя святы, 4 пункты салярнага году, 2 эквіноксы, вясновы і восеньскі, і 2 солстысы, зімовы і летні, фармуюць салярны год. І паміж імі яшчэ паўстаюць гэтыя луні салярныя, 4 асноўныя святы. І такім чынам па ўсім, прынамсі, па ўсёй Европе, па ўсёй еўрапейскай традыцыі вот такія 8 асноўных свят года. І вот зноў-такі, як мы ўжо казалі на вясновую гутарку, што ў беларускай традыцыі як бы ёсць свае зрушэнні у гэтых 8 святах. То есть ёсць вельмі вялікае нагрувашчванне святаў у вясновы перыяд. Нашмат большае, чым мы бачым у іншых культурах. Ну, у нас будзе яшчэ вясна, будзем яшчэ пра гэта гаварыць іншым разам. Таму што мы вяртаемся да гэтага солстысу, да гэтага летняга сонцастаяння, калі сонца з пункту гледжання зямлі, з пункту гледжання зямнога назіральніка, сонца знаходзіцца ў сваім максімуме. Сонца на самым высокім пункце. Адпаведна, і год на самым высокім пункце. Значит, пачынаючы ад зімовага солстысу, святло прыбывае, у вясновым раўнадзенстве святло і цемра, дзень і ноч па даўжыні выроўніваюцца, і ад вясновага раўнадзенства святло нарастае вот да гэтага пункту. Такім чынам, як бы і ў традыцыі, якая сапраўды, яна па сутнасці тысячагоддзямі працягваецца, трансфармуецца, развіваецца, у гэтай традыцыі, у тым ліку беларускай, купальня гэта ёсць мэта году. Гэта не проста, мы скажам, так самы высокі пункт году, гэта пік году, але гэта мэта. Гэта куды мы все ішлі, пачынаючы нават фактычна яшчэ не ад калядаў, а ад дзядоў, ад моманту міжчасця. Вот гэта вось большая частка году, большая частка гэтых 12 месяцаў ідзе да купальня, ідзе да гэтага летняга сонцастаяння. І ад сонца, і такім чынам, яно гэтая мэта, это тое, дзеля чаго, па сутнасці, рыхтуецца, дзеля чаго мы рыхтуем все астатняе, дзеля того, каб прыйсці ў гэты пункт. У гэты пункт, калі сапраўды все патрапляе ў сваю кульмінацыю. І як яно, як адпраўлялася купальня, як адбывалася вясновыя святы, яно все будзе, у адпаведнасці з гэтым будзе адбывацца купальня. Таму што купальня гэта вяршыня ўсяго. А далей будуць вынікі. Далей пасля купальня будуць наступствы. І наступствы будуць, яны будуць у самых розных рэчышчах, і звычайна у нас 2 велізарныя сферы, з якімі мы працуем, калі мы гаворым пра сакрум. Гэта касмаганічная сфера, альбо касмалагічная, тое, што адбываецца ў сусвеце, куды уласна і патрапляе солстыс, калі мы гаворым пра сонцастаянне, як пра астранамічную з'яву. І антропалагічна-сацыяльная сфера. То есть это 2 вялікія сферы, сфера сусвету і сфера чалавека. Але сфера чалавека, чалавечы свет, он таксама мае шмат сваіх нейкіх структур, сістэм, падсістэм, і сярод гэтых структур і сістэм ёсць сацыяльная, ёсць такая проста уласна антропалагічная чалавечая, і ёсць яшчэ тое, што можна назваць ментальная, духоўная сферы. А вот здесь, скажем, мы назовем это внутренним светом. И вот все эти сферы сходятся на свой пик, на свой максимум в этот момент, в момент летнего солнцестояния. А далее и наступствы будут, отповедно, так само во всех этих сферах. То есть будут наступствы космоганичные, будут наступствы
сацыяльныя будуць наступствы антрапалагічныя, і адно з наступстваў, напрыклад, будзе на дабравешчанне народжаныя дзеці, да? Якія будуць вынікам святкавання купальня. Сакавіцкія дзеці, да якіх таксама у еўрапейскіх традыцыях было абсалютна асаблівае стаўленне. І наступствы будуць сацыяльныя самыя розныя, эканамічныя і якія заўгодна. Мы дайшлі да свайго максімуму. І калі я кажу пра ўзлёт і падзенне летняга солстысу, то адпаведна пасля піку шлях можа быць толькі адзін. Шлях можа быць толькі долу. І гэты шлях, ён пачнецца імгненна пасля купальня, але ягоная першая частка гэтага руху долу будзе менавіта гэтыя все пазітыўныя наступствы. Гэта будзе збіранне ўраджаю. Всялякага і ўраджаю, і, скажем так, зямнога ўраджаю, і духоўнага ўраджаю, і ўраджаю у сацыяльных адносінах, у чалавечых адносінах і так далей. І таму, астранамічна гэтая даўжыня дня, это самы вялікі дзень года, і ён вар'юецца ад 24 гадзін на полюсе, напрыклад, у Мурманску, за палярным колам. У Мурманску гэта будзе 24 гадзіны светлавы дзень, альбо там у паўночнай Швецыі, да 12 гадзін на экватар. Напрыклад, у Найробі, у Кеніі, там будзе прыкладна 12 гадзін светлавы дзень. І гэта важна, таму што мы дзесьці ад пачатку, так бы мовіць, нашай эры, ад пачатку гэтых апошніх 2000годдзяў, калі гісторыя павярнула крыху ў іншае рэчышча, самыя першыя ідэі пра ўвогуле, як мераць зямлю, як мераць свет, былі звязаныя менавіта з летнім сонцастаяннем. Напрыклад, Клаўдыуш Пталемей, ведаеце, так, это такі абсалютна геніальны астраном і картограф, які першы ўвогуле прыдумаў памераць зямлю, якая яна, і першы рабіў мапы з праекцыяй аб'ёму зямлі. Это ён зрабіў прыкладна, каб вы сабе арыентаваліся па часе, прыкладна ў 150 годзе, сярэдзіна другога стагоддзя нашай эры. Ён прыдумаў дзеля этой праекцыі рабіць паралелі і мерыдыяны. І мерыдыяны, ён мераў градусамі, як мы і цяпер мераем. А паралелі ён мераў даўжынёй светлавога дня ад летняга сонцастаяння. То есть, уявляйте себе, таки можна было падабраць іншыя варыянты. Варыянт быў гэты, таму што летняе сонцастаянне гэта надзвычай важны ўжо ў гэтай свядомасці на момант другога стагоддзя нашай эры. Это надзвычай важны пункт, па якім можна сапраўды адмяраць свет. І такім чынам ён свае мапы стварае не проста прастору мерае, а мерае часткі прастору. То есть такі робіць часова-прасторавы кантынуум у межах аднаго навуковага праекту свайго. Але калі мы пойдзем яшчэ далей за Клаўдыуша Пталемея, ён сам з Александрыі, то есть ён сам з Егіпту. І калі мы пойдзем в Егіпет яшчэ туды на колькі тысячагоддзяў глыбей за Клаўдыуша Пталемея, калі мы прыйдзем у перыяд, давайте далей за Гізу не пойдзем, да вялікая піраміда Гізы, таксама збудаваная такім чынам, вельмі арыентаваная ввогуле на паўночную гемісферу, на паўночнае паўшар'е. І яна зробленая такім чынам, што калі уявіць яе в арыгінале у этой белай лаймстоун, это бліскучы белы камень паліроўка, якая потым давным-давно адпала. І калі сонца стаіць роўна на летняе сонцастаянне, роўна стаіць над пірамідай, то есть она роўна стаіць над пірамідай, яна дае гэтыя 4 велізарныя блікі, утварае такую велізарную чатырохкутную зорку, якая роўна паказвае кірункі поўнач, поўдзень, захад, усход. Таксама яна была прадаарыентаваная на эквіноксы, на солстысы, на ўсё там, это іншая гісторыя, але проста што для того, што гэта адзначаецца як астранамічная з'ява, яна заўсёды вельмі важная. І калі мы гаворым пра тое, што гэта сонца выходзіць у свой максімум, і даўжыня светлавога дня прыходзіць у свой максімум,
то мы можем так для себя оценить, что галоўны герой, галоўны персонаж вот гэтага усведомления астрономічнага купальнях — это солнце. То есть это галоўны персонаж. И это важно, потому что солнце галоўным персонажам застанецца праз усе іншыя традыцыі, праз усе іншыя нагрувашчванні сэнсаў і сімваляў і культурных кодаў, якія будуць потым на яго набірацца, але сонца застанецца вот гэтым вельмі важным персонажам. Калі не адназначна не адзін галоўным, то прынамсі адным з галоўных. То есть і гэта абсалютна нікуды не дзенецца. І яшчэ што з гэтымі традыцыямі, значыць, калі мы гаворым далей, я заўсёды стараюся падкрэсліваць, што мы заўсёды жывем з вами не ў сусвеце, дзе сапраўды адбываюцца эквіноксы і солстысы, а мы жывем заўсёды ў карціне свету, значыць, у нейкай пэўнай інтэрпрэтацыі дадзеных пра сусвет, якія мы атрымліваем і якія розныя культуры, розныя цывілізацыі, вот, значыць, начнем будуць інтэрпрэтаваць. У гэтай карціне, то есть, калі мы гаворым пра сонца як галоўны персонаж, мы маем на ўвазе безумоўна карціну свету. І ў гэтай карціне свету яшчэ ёсць вельмі важны момант, які таксама ішоў праз усю Европу, асабліва паўночную Европу. Гэта вот 4 энергіі, якія, значыць, вот, фармуюць весь сусвет. Гэта вода, паветра, зямля і агонь. І гэтыя энергіі абуджаюцца кожная ў сваім часе. Значыць, вот калі у нас мы на зімовы солстыс, у нас все в мінімуме. І от пасля зімовага сонцастаяння паступова абуджаюцца, там я не буду вам настояваць вода ці паветра, хто абуджаецца першым, якая з гэтых энергій, так? У нас там кажуць на гэтай, там і нават на грамніцы, так, там штосьці, што хтосьці можа напіцца вады, некая птушачка, так, верабей можа напіцца вады, значыць, это уже чакаецца абуджэнне вады, чакаецца абуджэнне паветра, на абуджэннем паветра, адным са знакаў абуджэння паветра гэта спевы на гуканне вясны. На пачатку сакавіка, тады дзесьці вось прыкладна на юр'ю абуджаецца зямля, і мы таксама мы пра гэта казалі ў мінулай гутарцы. І вот толькі цяпер, толькі на гэты пік абуджаецца агонь. Значыць, што гэта значыць у гэтых традыцыях? Это тое, што нарэшце все энергіі, якія ёсць, все прыходзяць у ўзаемадзеянне. Значыць, гэта не толькі пік сонца, это не толькі пік святла, але гэта таксама пік усіх энергій. Энергіі будуць развівацца далей, засынаюць они таксама па-рознаму, іншым часам, але вот менавіта цяпер нарэшце ўсе 4. Нарэшце все, што ёсць. Все, што існуе, все, што жыве, все вот цяпер адчувае сваю сілу і моц. Такім чынам, значыць, моц зямлі максімальная, і з гэтым звязана максімальная сіла расліну. Пра гэта ведаеце, гэта адна з частых купальскіх рытуалаў, гэта збор раслін, прычым расліны там дзесьці от 17 стагоддзя, калі там ввогуле эканамічнае значэнне мае купальскі збор раслін, на купалле збіраецца да 60, ну, у нашых шыротах, у нас у Беларусі, напрыклад, парадку 60 розных відаў раслін. І збіраюцца, і потым тут жа апрацоўваюцца, тут жа, значыць, ідуць у ход, і прычым некаторыя з іх там трэба варыць, некаторыя сушыць, некаторыя там па-рознаму з імі трэба выходзіць, і ўсё гэта адбываецца вот адразу ж тут цяпер. З чым таксама звязаныя там цэлыя такія нейкія сацыяльна арыентаваныя рытуалы. Калі будзе магчымасць, паспрабуем яшчэ іх зачапіць, але гэта мы бачым, што гэта людзі усведамляюць это максімальнае абуджэнне зямлі. Абуджэнне паветра, яно праяўляецца спевамі ўсюды. Іншых ніякіх прыкметаў няма, і купальскія спевы у Беларусі гэта самастойныя ўвогуле для даследавання з'явы. Это надзвычайна цікавая рэч, таму што колькасць купальскіх спеваў пераўзыходзіць, колькасць беларускіх купальскіх спеваў пераўзыходзіць па колькасці часам весь календарны фальклор якой-небудзь іншай традыцыі. Уявляеце себе. Колькасць купальскіх спеваў велізарная. Все з вас, хто купалле калі-небудзь святкаваў, так вот, як бы, не жартам, все з вас, хто хоць крыху там звязваўся з беларускім фальклорам, з беларускай менавіта каляндарнай касмалагічнай традыцыі, ведаюць, што купальскіх спеваў хапае ад перад захаду сонца да пасля ўзыходу сонца
без перапынку і не паўтараючы ніводнай песні. То есть фактычна это больш, чым ноч, так? При тым, што купальская ноч кароткая. Купальская ноч кароткая настолькі, што калі вы глядзіце на захад неба, вы бачыце яшчэ вот гэтае чырвонае святло, якое туды паступова гасне, і калі яно яшчэ не загасла, на ўсходзе уже пачынаецца святло. Это в наших шыротах. Дарэчы, у нас бывае часам даўжыня дня, вот у нас Менск, Вільня, 17 гадзін 17 хвілін. Такая специфічная наша лічба. Даўжыня дня не 24, 12, так, а вот десь тут мы паміж. Ось. І вот таким чынам вот гэтае паветра святкуецца спевамі. Вода адзначаецца тым, што свята звычайна ладзяцца бліз вады, па магчымасці, там, дзе у Беларусі у большасці рэгіёнаў Беларусі вода паблізу ёсць, але не ва ўсіх. Дзе-небудзь вось это там паўднёва-ўсходняя Гомельшчына, напрыклад, так, там воды асабліва не так і многа, але тым не менш, это паблізу вады, таму з вадой гэта свята таксама звязанае. І вагонь, і вось тут вот уже вот у гэтых стыхіях, адпаведна, галоўны персанаж гэта вагонь, і вагонь ёсць цэнтральным вобразам гэтага свята. Асноўным вобразам. Вагонь гэта вогнішчы, якія запаліваюцца вот, па ўсіх краінах, па ўсіх рэгіёнах, па ўсіх мясцовасцях, дзе гэта святкуецца. І якраз вогнішчы даюць назву гэтаму святу. То есть, что такое купала? Мы кажем купалле. Купалле – это уже хутчэй такая больш літаратурная традыцыя. Народная традыцыя купала. Так, вы это таксама ведаеце, хто таксама там па розных рэгіёнах. Купала, и что такое купала? И вот тут это, и глядзячы, конечно, что вы будете, якіх даследчыкаў вы будете читать, вы пачуеце самые розныя, самые дзіўныя рэчы, асабліва, скажем, туды на ўсход ад Беларусі, там, дзе это таксама супер папулярнае свята, але назва стабільная Іван Купала. Так? У Беларусі гэтая назва практычна не ўжываецца. У Беларусі назва Купала. Іван Купала прыходзіць гэтае свята ад накладання дзвюх традыцый. Ад вот гэтай традыцыі святкавання летняга солстасу і ад хрысціянскай традыцыі, таму што акуратна 24-25 чэрвеня, ноч, адзначаецца свята Яна Хрысціцеля. Таму вы можаце вельмі часта пачуць, і, дарэчы, яно супадае, пачуць ад навукоўцаў, але гэта, па сутнасці, народная этымалогія. Купала ад слова купаць. Так? Значит, чаму купаюць? Ну, ясна, што ў вадзе ж купаюцца. Іван Купала – это як бы реінтэрпрэтацыя Яна Хрысціцеля, таму што Хрысціцель – гэта па-грэцку дзеяслоў баптізу, ад якога ён завецца, азначае купаць. Акунаць у ваду. Ну і такім чынам это як бы вот просто ідзе такая калька, так? Значит, толькі з грэцкай мовы, там на дадзеным выпадку там і славянскую. Ну і такім чынам, значит, Іван Купала гэта па сутнасці Ян Хрысціцель. Але тут хутчэй, можна тут наадварот казаць, так, адваротная этымалогія, это калі мы кажам Ян Хрысціцель, па-беларуску Янка Купала. І гэта не ёсць этымалогія слова купала. Этымалогія слова купала іншая. Купала у беларускіх дыялектах, у палесці амаль спрэс, і в іншых дыялектах таксама, і не толькі ў беларускіх, купалам завецца вогнішча. То есть купала гэта вогнішча, гэта вагонь. Толькі купальскае свята ці круглогоднае? Не, любое. И там есть нават, там будут нават дзеясловы, там кшталту купаліць, это такое вот тлець, слаба гарэць, штосьці такое вот некае, але зноў-такі з гарэннем звязанае. Мы яго звычайна выводзім ад індаеўрапейскага кораню купаль, кып, такі з вельмі там кароткім спаўгалосным, якое азначае, з якім мы можам звязаць і дзеяслоў кіпець, так? Кіп, што больш-менш азначае
кіпець, палаць, моцна жадаць, моцна хацець. Адсюль жа ідзе лацінскае слово, дзеяслоў купіо, і ад яго жа купідо, ведаеце Купідона все, так? Так само ён купальскі персонаж такі немалы. Купіо, што азначае менавіта моцна жадаць, моцна імкнуцца, моцна хацець. Але тут яшчэ ёсць такая, тут месца ёсць, калі ласка, можаце сесці. Ёсць яшчэ, наводзіць на думкі яшчэ лацінскае слово куполо, у якога этымалогію выводзіць абсалютна іншую, я не буду нават звязвацца, але слово само азначае купола, все філолагі ведаюць, што такое купола. Это звязка, сувязь пэўная, так? И купола это означает связывать, вязать, лучить, яднать. Адкуль и капул, и капуляция, и все остальное, так? И гэта таксама, вот гэта этымалогія, она няпэўная, але яна вельмі моцна прайграецца у купальскай сімволіцы. Злучэнне, звязванне, здвоіванне, спарыванне, так бы мовіць. Да гэтага зараз дойдзем таксама. Значыць, само свята завецца ад вагню. Вот ад гэтага, ад гарэння. Ну, сапраўды, вот гэтае праіндаеўрапейскае слово разышлося грозным чынам у розныя мовы. І вось дзесьці вот такая вот рэхам прыйшло гэтыя нашыя купалы. Пры тым, што купала гэта агульна ва ўсіх славянаў ёсць гэта слово купала. Яго, звычайна, там таксама яго вельмі складана даследуюцца, можа гаворыць і пра боства купала, але боства купала звязанае са святам купала, а не наадварот. Значыць, зноў такі вот асноўная рэч, гэтая вогненная семантыка, якая прысутная ў гэтым свяце. І калі мы выходзім у саму гэтую у карціну свету, што адбываецца на купале? Звычайно у нас вот як формуется сама картина свету, скажем, индоевропейская. Так само про гэта у іншых контекстах про гэта не рассказала, что вот на старажытным Блізкім Усходзе, дзе пачынаецца, вот выразна пачынаецца гэтая наша цывілізацыя, было две асноўныя мадэлі карціны свету. І вот з іх адна загінула, адна як бы она не перамагла. Она была одна, она была у самой старожитной цивилизации сумерской, у паўднёвай Месапатаміі, у якой як бы дзеючым механізмам, рухам, які заводзіць все силы сусвету, які вот включае все силы сусвету ў дзеянне, была любоў. Прычым любоў, звычайна, эратычная. Але вот якая вот адначасова будзе звязана з гэтым і з купалу, і з купіо, так? І звязванне, і моцнае жаданне. А іншая мадэль, якая была больш пашыраная, і якая вельмі добра прасочваецца па сутнасці па ўсёй Европе, гэта калі асноўны механізм, гэта змаганне. Значыць, змаганне, ну, мы ведаем, скажем, у беларускай традыцыі, гэта вот асноўны міф, гэта Перун-Велес. Гэта змаганне салярнага касмаганічнага героя з хтанічным монстрам. Калі салярны герой гэта хтанічнага монстра ў выніку перамагае, забівае, і звычайна з яго забітага нейкім чынам стварае свет. То есть гісторыя можа па-рознаму пракручвацца, але гэта асноўны міф, гэта ўвогуле асноўны індаеўрапейскі міф. Чаму так? І чаму гэта нам важна вельмі згадаць цяпер? Таму што вот в абедзвюх гэтых гісторыях, і сумерская, якая засталася толькі в тэкстах, і в этой індаеўрапейскай, што? І в індаеўрапейскай маецца на ўвазе, што свет пабудаваны на бінарных апазіцыях. Чаму як бы і любоў, і змаганне гэта два полюсы, гэта, скажем так, вот гэтае вот, ну што заводна, вот ад простага мужчынскае жаночае да яшчэ прасцейшага плюс і мінус вот як бы адной батарэйкі, так? То есть ёсць полюсы. Паміж тым полюсамі верх, низ, гарачае, халоднае, тут, там. І вот той самый Перун-Велес, то есть нябёсная, хтанічная, солярная, подземная. На гэтых бінарных апозіцыях фармуецца разуменне свету, фармуецца уласна сама карціна свету. І
калі лезці глыбока у купальскую традыцыю, то мы пабачым, што якраз бінарныя пазіцыі прыходзяць у свой максімум менавіта ў гэтае свята. То есть гэта па сутнасці момант адзначэння вот, як бы не толькі піку свету, а самой сутнасці сусвету. Вот самой основы того, вот, што, чым ёсць гэта сусвет, як ён пабудаваны, як ён функцыянуе. Вы можете самі все згадаць, як бы адзін з асноўных мітаў купальня гэта блізнечны міт. Это зноў такі вот это не просто парнасць, гэта блізнечная парнасць. І гэта ён прайграецца ў некалькі розных спосабаў. Асноўны, вот тое, што вельмі добра захоўваецца, вот вы можете, калі вы ведаеце беларускія купальскія песні, можете ведаць, што это вельмі моцна ідзе матыў брат-сястрыца. Так, вот сама гэтая зёлка, якая завецца, таксама брат-сястрыца, купальская зёлка, жоўта-сіняя, так, ці жоўта-ліловая кветка, якая таксама вот адзін з сімвалаў купаля. І гэта вот як бы гісторыя пары блізнятаў мужчынска-жаночая, брат-сястрыца, але дзесьці рэхам праходзяць гэтыя яшчэ адзін вельмі важны аспект блізнечнага міту, калі абодва блізняты, абодва блізнюкі мужчынскія, вот як тыя самыя Пярун і Велес, так? І у купальскіх песнях мы таксама это яшчэ потым зачэпім, можа хто памятае, хто ведае, пра што я кажу. У купальскіх песнях яшчэ ёсць вот гэтая вельмі моцная тэма Іван Купала, але ўжо два розныя персанажы, альбо Іван і Пятро. Вот Иван едзе, Петра вязе, так? Мы потом до гэтага, можна, в принципе, зараз про гэта і казаць, потому что гэта ўвогуле такая вот унікальная тэма, чаму она істотная, потому что у гэтых песнях это не одна песня, это целый шэраг песень. Калі паўстаюць, Иван едзе, Петра вязе, там у Івана коні много, у Петра яшчэ болей, у Івана вараны, у Петра все сівыя, значит, бачым гэтыя коні, бачым абодва колеры чорны-белы, і там у Івана там як жар гараць, у Петра як мак цвітуць, там вот такія, альбо, а уже Іван наступае, челядзіну пабуджае, там вы вставаеце челядзіны, выводзіце коней в поле, толькі майго не бярыце, златым срэбрам убярыце, я ж поеду на ўсход сонца там, да, як будзе сонца граць, іграй сонца хорошенька, там для Бога прыгажэнька, для малойца весяленька, вот такі сюжет, так? І вот гэтыя коні, якія яны спяваюцца дзесьці звычайна бліжэй да ўсходу сонца цягам купальскай ночы, але чаму гэта важна? Таму што гэта зноў-такі вот гэтая самая глыбінная сутнасць гэтага блізнечнага міту, гэта боская пара, якая малюецца гэтымі конямі. Вот такія мы дагэтуль на дахах часам яшчэ бачым, так? Вот гэты самы значок, які пазначае гэтае парнае боства, вот самае базавае боства. Это калісьці, я зараз не буду лезці ў сваю гіпотэзу працэсіі эквіноксаў, безумоўна, але калі яе просто цьмяна згадаць, што вот тое сузор'е, якое дамінуе, у якім узыходзіць сонца на вясновае раўнадзенства цягам 2 з нечым тысячаў гадоў, якое сузор'е дамінуе, як яно ўспрымаецца свядомасцю той цывілізацыі, той сімвал будзе асноўным сімвалам боства. І вот мы это вельмі лёгка прасочваем да 4-го тысячагоддзя да нашай эры, ад пісьмовай цывілізацыі, дзе мы можам гэта пацвердзіць. Але калі у нас першы сімвал боства гэта бык, але за быком ідуць па працэсе эквіноксу ідуць якраз блізняты. Это значит, можно себе уявить, это абсолютно моя гипотеза, что вот этот близнечный мит усталёўваецца вельмі моцна цягам 6-5 тысячагоддзяў до нашей эры. То есть пацвердзіць это можна толькі вот такія вучэнні. Толькі тым, што менавіта цягам 5-6 тысячагоддзяў паводле працэсіі эквіноксу менавіта блізняты будуць тым сузор'ем, у якім будзе ўзыходзіць сонца на вясновае раўнадзенства пастаянна. І менавіта мы ведаем, наколькі глыбока блізнечны міт сядзіць. Мы бачым, што ён сядзіць глыбей за міт пра быка, глыбей за міт пра барана ці ягня. І па сутнасці да яго можна звесці вельмі шмат такія традыцыі. І вот у купалі оно раптам, бачыце, ўжо у тэрміналогіі хрысціянскіх свят, а Іван і Пятро, сапраўды, яны ідуць блізка адзін за адным, калі
у іх 5 дзён розніцы. Свята Пятра это 29 чэрвеня. Это значит літаральна вот адно за адным ідуць. І вот гэтыя імёны хрысціянскай традыцыі, якой 2000 гадоў, накладаюцца на вобразы, якім колькі, значит, 8, так, калі ад 6 ісці, так? Значит, здесь 8000 гадоў. Уявляеце сабе, так? Значит, вот мы можем тады, вот калі мы гэтым зоймемся, мы можем, в принципе, прасачыць эвалюцыю гэтага вобраза, гэтага свята на ажно вот такую адлегласць часу, 8000 гадоў. То есть адлегласць часу даўжэйшая за нашу 5000-гадовую цывілізацыю, нашмат, так? Вось, і вот гэта, значит, тады мы, калі мы глядзім, што ўвогуле адбываецца вот у гэтай свята, то мы бачым, што вот гэтыя бінарныя пазіцыі, і гэта вельмі важна, процілегласці, альбо гэта будуць мужчынска-жаночыя, што мы бачым у песнях брата-сястры, альбо гэта будзе проста гэтае парнае боства, якое будзе у нас праходзіць. Напрыклад, у нас ёсць яшчэ варыянт Ілля і Бог, таксама ў купальскіх песнях ёсць Іван Пятро, значит, гэтая пара, калі яны прыходзяць у адзінства, у саюз. Так? Значит, прыходзяць у пэўны варыянт саюзу. Прычым які гэта варыянт саюзу? Значит, калі гэта Іван і Пятро, альбо, то мы бачым, што яны разам, вот, яны проста паўстаюць разам на гэтых конях. То есть разумела, што вобраз коня ніякага дачынення ні да Івана, ні да Пятра у хрысціянскай традыцыі не мае. Это сапраўды імёны, якія накладаюцца, якія сінкрэтызуюць вот гэтыя новыя традыцыі са старымі традыцыямі. А калі мы, вот, згадаўшы Бога і Іллю, ведаеце таксама, вот, я спадзяюся, што ведаеце, гэта адзін з асноўных тэкстаў купальскага такого карагоду, які ідзе з паскарэннем хуткасці. У нас сёння купала з купальскім тыповым рэфрэнам то, так? Значэнне якога мы не ведаем, як бы у нас нават няма магчымасцяў даведацца, што значыць гэтае то, прычым звычайна менавіта у такім рытме, так? 2 разы то і 3 раз асобна, так? Значит, таму што калі, уявляеце сабе, калі мы глядзім, мы нашым індаеўрапейскім словам не можам знайсці дакладнай этымалогіі, маем з гэтым праблемы. А калі мы выходзім кудысьці ў 8000 гадоў таму, то зразумела, там уже этымалогіі заціраюцца абсалютна, там можа быць што заўгодна. Але ў гэтым тэксце, значит, што адбываецца, калі Ілля, Купала кліча Іллю, прыйдзі да нас Ілля, так? Ён кажа, няма часу Купала, бо вот у гэтай песні ён пільнуе жыта, так? Там пільнуе жыта, там іншую рэч робіцца. У іншай песні ёсць, дзе сам Бог сыноў жэніць, альбо сына жэніць, і Ілля дочку дае. Значит, глядзіце, што робяць гэтыя Бог і Ілля, паўстаюць як партнёры, як бацькі, якія, значит, адпаведна, вот, шлюбуюць сваіх дзяцей. Вот эта тэма шлюбу, это вельмі важная тэма купальня. Таму што калі мы прыходзім у бінарную пазіцыю брат-сястра, што адбываецца з братам і сястрою, што з імі адбываецца на купальні? Яны пашлюбаваліся. І так як гэта інцэстная гісторыя, і так як інцэст звычайна разглядаецца у традыцыях, там, скажем, апошніх 5000 гадоў вельмі негатыўна, то і песня набывае, песні, спевы, вот гэтая гісторыя набывае такі троху трагічны характар. Але яна заключаецца ў тым, што брат і сястра, пашлюбаваўшыся, даведаліся, што яны брат і сястра. Такой план, так? Ну, значит, і яны, значит, з гора, кажа, там, пойдзем, братка, з табою, скінемся травою, а травою якой, адпаведна, гэта будзе трава брат-сястрыца, гэта жоўта-сіняя трава. Вот, а тады накупала на Яна, там будуць дзеўкі гуляць, это траву збіраць, вяночкі плесці, значит, ну, это уже звычайны сюжет, так? Вот, і, значит, і калі мы памятаем, што, значит, вот, бачыце, мы вот гэтыя касмалагічныя і сацыялагічныя матывы, і антрапалагічныя, вот все тры, яны пераплятаюцца вельмі шчыльна. У касмалагічным матыве гэта шлюб таксама прысутны, гэта шлюб зноў-такі бінарных апазіцый. І гэта шлюб самых моцных бінарных апазіцый,
першай, якая пробуджаецца стыхіі вады, і апошняя, якая пробуджаецца стыхіі вагню. Так, это значыць, і вот згадайце таксама гэта вот калі вот мы зараз до гэтага дойдзем, але калі кола купальскае коціцца з гары ў ваду, оно не толькі сабой сімвалізуе спуск сонца, вот гэта падзенне летняга солстысу, але таксама гэта патраплянне вады, вагню ў ваду, што надае вадзе там зноў абсалютна іншай якасці, то есть як бы вада сама па сабе, вагонь сам па сабе, шлюбуючыся, ўтвараюць некую новую рэчаіснасць, некую іншую рэчаіснасць. Гэта таксама вельмі часта ўспрымаецца ў тэрмінах шлюбу. І значыць, можам глянуць на тое, вот, на асноўную сімволіку купальня. Пра частку мы ўжо пра яе казалі. Значыць, вот як мы уяўляем сабе, як уявіце сабе все купальскую сітуацыю. Пасярэдзіне ўсёй сітуацыі стаіць альбо дрэва, альбо шэст, так, які зрываецца. Значыць, там, дзе азначаецца купальня, ставіцца цэнтр свету, то есть свет цэнтруецца. Значыць, ставіцца, ну, папросту кажучы, папросту уявіце сабе дрэва жыцця, то есть, якое само сабой сімвалізуе весь свет, якое само па сабе мае гэтыя 3 вымярэнні по вертикалі і 4 вымярэнні по гарызанталі, і адпаведна 7 тых вымярэнняў разам, якое азначае сусвет. Але у купальскі шэст альбо купальскае дрэва, ну, можа быць так, ну, в розных традыцыях по-рознаму, але абавязкова ў цэнтры мусіць стаяць гэтае дрэва. І калі гэта у Беларусі, гэта звычайна шэст, і наверх шэста змяшчаецца кола. Цяпер кола часта яшчэ ўбіраюць у вянок, і што яшчэ дублюе тую самую семантыку, памнажае гэтую семантыку ўдвая. Значыць, наверсе гэтага сусвету, як і мы маем часам летняга солстысу, мы маем сонца. Кола азначае сонца. Але кола, такі, як і ў таго Пталемея, дзе не бывае часу без прасторы і прасторы без часу, яны звязаныя разам, кола гэта не толькі сонца, гэта таксама і кола бег, і гэта таксама все жыццё, якое вот закручанае ў гэта кола, гэта всё бег жыцця. Это зноў-такі вот мы маем сусвет і маем прастору і маем час наверсе. І это адначасова это двойная семантыка. І, значыць, ёсць шэст, ёсць кола. Это дзеля чаго і пакрышкі палілі па ўсёй Беларусі, так? Кола сонца, кола часу, так? Забываюцца, то есть разуменне сімваляў у людзей заціхае, але якби вот это проіграванне на новых тых сімваляў, воно захоўваецца, воно перажывае свае сэнсы, па сутнасці. І паралельна сімвалю, так я ўжо сказала, гэта вянок. Вянкі купальскія. Мы все ведаем купальскія вянкі. Так? Вянок, які можа патрапляць, супадаць з колам, якое ставіцца на сімвал сусвету, на цэнтр свету. І тады мы бачым, што вянок азначае сонца, што вянок это зноў кола, это зноў сонца. І тое ж самае кола і сонца азначаюць купальскія карагоды. Это зноў кола. Але вянок мае яшчэ і зноў антрапалагічнае значэнне, то есть не толькі касмалагічнае, але антрапалагічнае. Антрапалагічнае значэнне вянка, ну вот мы вянкі, вянцы, венценосных, короны, каралёў, вот все мы разумеем, што вот этот вянок вакол галавы азначае максімальна высокі статус. Максімальна высокі статус. І, значыць, на купалле, калі все максімальна высокае, калі это сапраўды мэта, куды мы ішлі, у тым ліку гэта мэта чалавечая. То есть чалавек набывае гэты свой максімальны статус, які пазначае вянком. Вянок таксама яшчэ ў гэтай у этой паралельнай семантыцы свята, ён яшчэ у чалавечай антрапалогіі яшчэ азначае гэтую коронны энергетычны цэнтр наверсе галавы. То есть он таксама гэты вянок, он таксама азначае дзесьці яднанне, злучэнне чалавека не толькі з сусветам, што вельмі важна само па сабе, але уявіце сабе не толькі яднанне, не толькі там гарманізацыя, не толькі впісыванне ў сусвет, але і яднанне вот з самім сабою, з максімальным сабою.
То есть на купалле кожны, хто ў вянку, кожны вот гэты кароль ці каралева, кожны хто ў вянку. Кожны мае самую вялікую, самую развітую, самую грандыёзную версію самога сябе, так бы мовіць. Так? І гэта таксама вельмі істотна. І вот гэтая сувязь з энергетычнымі цэнтрамі, она таксама яшчэ прайграецца у самым важным беларускім сімвале купальня, які я ўжо згадывала. Это тая легенда, якую праз усе саветы все дэнацыяналізаваныя беларусы так-ся кветалі, это папараць-кветка. Пра папараць-кветку мы будзем казаць асобна, таму што гэта ўвогуле. Тут мы як бы выскокваем яшчэ ў новае вымярэнне з папараць-кветку, але пакуль што мы гэтае вымярэнне сабе накрэсліваем касмалагічнае, антропалагічнае, сацыяльнае. Яшчэ што важна, што яшчэ з вогнішчам адбываецца, то есть калі вогнішча не назвалі. Наступны сімвал – это само вогнішча, сам вагон, купальскае вогнішча. То есть тое, што ўласна ёсць, чаму слова купалле ў Беларусі замацавалася цяпер, што такое купалле ў адрозненне ад купала, чым купалле адрозніваецца ад купала. Купала – гэта вагонь, купалле – гэта зборны лік, гэта вагні. І таму, калі мы гаворым купалле, мы адразу патрапляем як бы крышачку ў сацыяльнае вымярэнне. Потому что коли у нас купала, это вот мы тут святкуем, альбо я тут святкую, это вот, значит, вот свято в этой супольности. Коли мы кажем купалле, мы ведаем, что все супольности удзельнічаюць. Мы ведаем, что этих супольностей много, и этих вогнёў много. И таким чином утвараецца, вот чему я кажу, что это своеасаблівае само слово купалле есть пэўным пунктам зборкі ідэнтычнасці. И слово купалле не уживается па-за Беларусю, практично уживается купала. Вот это сборный лик уживается у Беларуси. А купальня – это значит, что мы все, и мы можем бачить, мы святкуем, мы можем бачить в огне одной супольности, в огне другой супольности. А чему мы можем бачить? Потому что мы идем высоко на гору. Чему мы идем высоко на гору? Потому что мы на пику всего. Потому что мы на пику света. И мы свой сусвет будуем высоко на горе. Потому что солнце у пику, и потому что мы у пику. И вогонь нясе на купалле нашмат больш таксама канатацый, чым звычайна, таму што зноў-такі гэта свята вагню, таму што гэта свята. І яшчэ вот тут вот мы памятаем, што абодва солстысы, абодва, і зімовы, і летні, это начныя святы. Это ноч. Але якія розныя значэнні мае ноч на каляды і на купалле. На каляды мы маем вот гэтую усеабдымную спрадвечную цемру такого гэтага хаосу, так, у якім нараджаецца святло, у якім пачне нараджацца космас. Альбо зноў-такі вот у хрысціянскай традыцыі гэта нараджэнне Хрыста, нараджэнне сонца Хрыста, нараджэнне новай духовнасці, нараджэнне новага свету, новага часу, нараджэнне новага чалавека, калі хочаце. У купалле гісторыя крыху іншая. Купалле, і прычым на каляды сімвал святла, ну что-то, люди свечки запаливают дома. Купалле, каляды святкуюцца у шчыльным коле. А купалле, мы бачым, само слово купалле зборнае гаворыць, што гэта максімальна шырока. Купалле святкуецца шырока. Купалле святкуе вся супольніца, вся, цалкам. Збіраецца разам з усімі іншымі супольніцамі. І купалле азначае некую вельмі пэўны кшталт перамогі святла над цемраю. Мы говорим пра вясновае раўнадзенства, калі як бы вот дзень пачынае расці, што святло цяпер большае за цемру. Але на купалле, калі все сілы актывізуюцца, і сілы святла, і сілы цемры таксама на сваім піку, вот гэтыя вагні, якія паляць людзі, вагні, якія бачныя ад аднаго пункту да другога, робяць гэтае святло большым за цемру. Тое, што, як мы ўжо казалі, вы бачыце святло з аднаго боку і ўжо пачынаецца святло з другога боку, то есть вы весь час гэтае святло бачыце, то есть сапраўднай цемры па сутнасці няма, але пры гэтым тая цемра, якая і ёсць, яна ўжо людзямі, якія удзельнічаюць у космасе, удзельнічаюць у гэтым супольнасці будаўніцтва ці цывілізацыі фармаванні, культура фармавання, людзі свядомымі высілкамі падтрымліваюць гэтую перамогу святла. І адзін з пунктаў гэтай перамогі
святла над цемраю, ёсць яшчэ паралельна ідзе перамога жыцця над смерцю. І яна сімвалізуецца ў спаліванні, вельмі шмат таких еўрапейскіх традыцыях, спаліванне лялькі у Беларусі называецца мара, звычайна, так? Якая там пляцецца ці робіцца з чаго заводна, яна паліцца ў вогнішча. А мара — это смерць. Па сутнасці, гэта якраз такі істота, якая пазначае і смерць, а далей яна развіваецца ўжо ў традыцыі, там і ў нядолю, і ў хваробы, і там што заўгодна, і там уже заадно разам з марою там паляць, напрыклад, вопратку хворых людзей у Беларусі, так, вот, значит, она вот это, і чаму яны это паляць? Таму што менавіта купальскі вагонь — гэта вагонь перамогі над смерцю. І гэтыя ж значэнні маюць скокі праз вогнішча. Скокі праз вогнішча, насамрэч, там таксама вельмі много значэнняў. Там ёсць зноў-такі касмаганічныя, антрапалагічныя і сацыяльныя, і звязаныя са зборам зёлак таксама. З гэтым эканамічныя, скажем так, но якби вот тых эканамічных аспектаў асабліва кранаць сёння не хачу, хіба што калі будуць канкрэтныя пытанні. І скокі праз вогнішча, якія якби яны на першы погляд, скокі праз вогнішча і купанне ў вадзе, якое адбываецца пасля скоку праз вогнішча, маюць ачышчальныя значэнні, так? Але яны сягаюць нашмат далей і глыбей за ачышчальныя значэнні. Таму што скокі праз вогнішча, пераскоку не праз вогнішча, это злучэнне з гэтым вогнішчам, злучэнне з гэтай самай моцнай стыхіяй свету і з усімі 4 стыхіямі, якія працуюць разам. Як вы ведаеце, што абсалютна ніяк не можа быць звязана з ачышчэннем, это все прыкметы, якія скокі праз вогнішча. Ад простых, калі там жарыны высока лятуць, лёд будзе высокі, да? Да складаных там адносіны, якія там завяжуцца, ці там як жыццё павернецца, таксама, значыць, як бы все жыццё прыйшло до свайго піку, гэты пік у гэтым знаходжанні ў гэтым вогнішчы, то есть чалавек знаходзіцца там адно імгненне ў вогнішчы, і гэта адно імгненне ёсць таксама гэтым пікам, а тады ўжо як вот што з гэтага, якія наступствы палятуць, якія жарыны палятуць, так і будзе. Ну, безумоўна, маладыя пары, хлопцы, дзяўчаты, таксама там ўжо нейкія прыкметы свае глядзяць, калі яны разам скачуць. Таксама як у іх задасца жыццё, ці атрымаецца зноў-такі зусім новы кшталт жыцця, таксама будзе відаць па гэтым вогнішчы. Это все-таки тое, што другаснае, тое, што все накладаецца на гэта асноўныя значэнні. І таму вагонь, і тое самае звязана з вадой. Вада, якая таксама ёсць, вода, там рэчка ці возера, у якім купаюцца, а акунанне ў ваду не ёсць там проста ачышчэннем, а зноў-такі ёсць злучэннем вагню і вады, сонца і прадоння, так бы мовіць. Так? Гэта вот калі сапраўды ўсё знаходзіцца ў піку, чалавек як бы набывае гэту сілу. І купанне ў вадаёме вельмі часта замяняецца альбо паралельна з ім ідзе качанне па купальскай расе. Это таксама гэтая моц, але таксама на яго накладаюцца тыя ідэі ацалення, набірання асабістай сілы і ўсяго на гэту тэму іншага. Што у нас зараз ёсць? Можа, на гэтым моманце, як я перарабілася, якія-небудзь ёсць важныя пытанні да мяне ці ўдакладнення? Якія сувязі Янкі Купалы, паэта, і Іоанна Крестителя хрысціянская? Сувязяў ніякіх. Ніякіх? Не, ніякіх. Ну, так растлумачце, чаму ніякіх? Добра, мы в Купалу зараз увогуле пойдзем, тому што Купала у нас вельмі важны персонаж. І будзем чытаць зараз Купалу, але это то, што мы кажам, што Ян Хрысціцель па-нашаму гучыць як Янка Купала, это жарт, безумоўна. З боку Янкі Купалы був жарт? Янка Купала не меў на ўвазе сувязяў з Яном Хрысціцелем зусім. Янка Купала, хаця чу не меў. Яном жа ж назваўся. Ён назваўся, мы ведаем, што ён нарадзіўся на Купаллі. І з гэтай прычыны ён сябе так і назваў. Ну і да Купалы мы дойдзем, правда. Ён быў атэістам? Купала не быў ніколі атэістам.
А что он писал про христианство? У Купала, Можете згадать? ведаеце, это асобная тэма, это асобная лекцыя. У Купалы вельмі спецыфічныя вот гэты рэлігійныя пагляды. У яго это Божа праведны магучы прысутнічае заўсёды. Ён прысутны просто скрозь. Это я сказала, за что Божа праведны магучы караеш так несчастна свой народ, это просто что пришло. І ягоныя малітвы бясконцыя, так? Але ягоныя малітвы спецыфічныя, ягоная рэлігія такая вельмі адметная, но мы не будзем зараз на гэтым завастрацца, бо это правда вельмі. Я з задавальненнем уйду ў гэтую тэму, і тады ўжо выйсці з яе будзе вельмі цяжка. Але Купала у нас зараз будзе, таму што Купала, вот тут бачыце, як мы ведаем, як назавецца, так і спраўдзіцца, так? Як назавецца, так і пражывецца. І Купала назваўся Купалам, і ну вот здесь вот велізарная ягоная сувязь з гэтым святам ёсць, і святам вот у тых сэнсах, пра якія мы цяпер гаворым. То есть вот тут я хочу, как мы сегодня с вами таксама заодно закранули тему, як бы ось, але можна яшчэ вот так вот крыху прайсціся по паслядоўнасці спявання, мы па сёння пройдемся. Напрыклад, мы з купальскіх песень мы некаторыя словы ўжываем. Вот тое самае этымалогія куб, так, ад гэтага ад кіпення і жадання, яна патрапляе яшчэ ў купальскія зёлкі, купальскія расліны, мы ведаем і купалка, купальніца, купаўка, прычым розныя кветкі ў розных мясцовасцях так называюцца, так? І яшчэ ёсць вот гэтая вот асноўная купальская расліна папараць, так, якая завецца купарот альбо купарос. І мы таксама гэтых у песнях ведаем, таксама, я думаю, што вы чулі, тым больш з вас, прынамсі, чула эту песню, там на гары купарос рос, там чорт хлопца за хахол трос, так? І вот гэтыя папарацевыя песні, яны дзесьці ідуць, яны ідуць в сувязі, в звязку з песнямі, звязаныя з актывізацыяй вот тых якраз непажаданых для супольнасці сіл, скажем так, актывізацыі цёмных сіл, якія таксама самыя моцныя ў гэтым піку, і імкненнем гэтыя сілы перамагчы. Значыць, і вот калі пачынаюцца купальскія спевы, пачынаюцца тэкстамі, звязанымі з месяцам і ноччу і падрыхтоўкаю да свята, там месячык, там узадзі ранюсенька, завядзе купаленку, так, ведаеце, так, гэты тэксты. І карагодныя спевы закручваюць людзей у стан трансу, які таксама дапамагае вайсці у разуменні сябе, у піку, так як сказала, у самай вялікай версіі самога сябе і заадно этой версіі супольнасці. Але ў гэты жа ж момант заўсёды прысутнае разуменне, што вот гэтыя цёмныя сілы, якія варожыя супольнасці, так, яны таксама моцныя. Гэтая сіла надзвычайна, вот уже ў песнях, якія здесь пасля 17 стагоддзя, асабліва песні запісаныя у нас у 19 стагоддзя, яны ўжо все з ведзьмамі звязаны. Ведьма робіць, значыць, ведьма вінаватая, што ведьма робіць, а ведьма імкнецца якраз такі вот гэтую мэту года, она таксама для яе гэта мэта, таксама для ведьмы, там, для мары той самай, это таксама мэта, і гэтая мэта, значыць, не разглядаецца ніколі, вот, на жаль, з пункту гледжання самой гэтай ведьмы, а разглядаецца з пункту гледжання таго, што яна можа кепскага зрабіць нам, так, значыць, яна робіць заломы на жыцці, яна там адбірае малако ў каровы, значыць, вот гэта все павінна быць нейкім чынам нейтралізавана, гэтая кепская сіла. Дзеля гэтага таксама там цэлы шэраг рытуалаў, втыкання в сцены дамоў і сцены хлявоў гэтых купальскіх зёлак, якія там будуць эту абарону рабіць, і гэтак далей. І вот сярод гэтых песень, якіх вельмі много гэтых ведьмінскіх купальскіх песень, ёсць вельмі цікавыя песні, якія як бы перакідаюць увагу вот гэтай цёмнай сілы на саму цёмную сілу. Значит, адводзяць яе ад нас, тых, хто святкуе, там кшталту там, ну, хто будзе там, Агатка на купалах не была, там тут ведьма была, да Кіёва лётала на Івана, так? І тады і паўтараюцца все дзяўчаты, все жанчыны, якія прысутныя, все імёны называюцца, што это не яна, што это не яна тут на купалах, это некая ведьма, якая, значит, лётае тут сваім чынам, значит, і гэта таксама дзесьці вось вот гэтае адмаўлянне
сябе ў сабе таксама гаворыць пра гэта дзесьці вось здыманне граніц сябе, то есть пашырэнне сябе у некую вот знаходжанне зноў для сябе некія іншыя вымярэнні, некія вот гэтыя часава-прасторавыя каардынаты, якіх чалавек не мае ў звычайным часе. Вот калі ты зразумела, пра што я кажу. І вот гэтыя з гэтымі песнямі пра ведзьмаў і купароса ці папараці, вот мы з вами выходзім вот у гэту асноўную, адну з асноўных тэмаў купаля, якую яна асноўная не ў святкаванні, яна асноўная не ў касмалагічнай сімволіцы. Яна выходзіць асноўная, хутчэй менавіта ў гэтай антрапалагічнай ці духоўнай ці якой-небудзь іншай сімволіцы, якую якраз прапануе Янка Купала. То есть, калі вы гатовыя, мы тады зараз вот у гэту сферу пойдзем. Давайте мы крыху з вами згадаем саму легенду пра папараць-кветку. Што вы пра яе ведаеце? Так, трэба шукаць. Яна з ёй звязаны клад. Будеш разумець мову жывёл раслін. Разумець мову жывёл раслін. Значит, ну, по сутнасці все. Так? Значит, па-першае, яе трэба шукаць. Ці хутчэй это па-другое, таму што па-першае, што мы ведаем, што папараць кветак у легендзе адзін раз на год. У рэальнасці папараць не квітнее. Значит, калі мы, і вот паглядзіце, калі вот звярніце на гэта вельмі сур'ёзную увагу, таму што все, што мы з вами дагэтуль казалі, это все сапраўды на вот, розныя антрапалагічныя і ментальныя і духоўныя сімвалы, якія накладаюцца на некія там астранамічныя, так? То есть все можна па сутнасці вот памацаць руками, апроч папараць-кветкі, потому что папараць-кветка выходзіць за межы рэчаіснасці, то есть она выходзіць за межы касмалагічных уяўлений, потому что у касмалагічным уяўленні папараць-кветкі няма. І тым не менш, яна вот вельмі настойлівы, вельмі важны сімвал купаля. І мы ведаем, значит, вот мы першае, што сказалі, яе трэба шукаць. Значит, яна як бы як яе шукаць, дзе яе шукаць, так? Па-другое, калі яе знойдзеш, тады што вот мы згадалі, што тады клады знойдзеш, альбо будзеш разумець мову жывёл і птушак, што адпаведна, што з табой штосьці адбываецца. Значит, калі ты знойдзеш папараць-кветку, ты пераходзіш у некую новую якасць, так? То есть ты робішся багатым, ты робішся разумным, ты все ведаеш, то есть ты робішся ўсяведным, то зноў-такі супадаеш вот з гэтай максімальнай, самай вялікай версіі самога сябе, так, па сутнасці. Калі знойдзеш папараць-кветку. І вот як яе шукаць, дзе яе шукаць. І вот Купала вельмі так, у яго ёсць некалькі тэкстаў пра купалле і папараць-кветку. Я вот думаю, што толькі адзін увогуле мы апусцім зусім. Я толькі згадаю, што ён пачатак яго на купалле на святое, рві матуля зелля тое, што у нас папараць завецца і шчаслівым быць здаецца. Это верш 10-го года. То яго купальскія тэксты, яго 9-го, 10-го і 11-го года. Штогод ён, значит, вот цягам 3 гадоў пісаў нейкі купальскі тэкст. Вот это вот сярэдні якраз, дзе ён толькі гаворыць пра адзін ключ дае да разумення. Па-першае, ён гаворыць пра святасць купалля, так? Што гэта святасць, это сакральны пункт году. І па-другое, ён гаворыць, што яно шчаслівым быць здаецца. Ён звязвае са шчасцем. Вот то, што вот мы дагэтуль казалі, мы хутчэй это звязваем вот з гэтай вот вялікай версіяй сябе, але Купала яе інтэрпрэтуе як шчасце, эту версію сябе, што в прынцыпе таксама магчыма. І вот што от ягоны самы першы верш, які потым ён раскручвае сваёй абсалютна фантастычнай, геніяльнай, грандыёзнай паэме ў купальскую ноч, ён вот дае намёкі пра тое, што будзе гаворка ў тым вершы 9-го года, у самым першым вершы, які называецца «Заклятая кветка». Я яго, можа, буду з купюрамі яго прачытаю, каб хутчэй было. Але паслухайце вельмі уважліва. І вот паслухайце, і скажыце мне, што ў ім не так. Чуць толькі купальскае свята набліжыцца з ночкай сваей, як папараць кветкай заклятай чаруе няшчасных людзей. З надзеяй і верай і сілай зусюль, куды б дзень не зірнуць. Праз высі, даліны, магілы па кветку бягуць і бягуць. Сава пяе песню разлукі, лапоча крыламі кажан,
Мільённыя цягнуцца рукі, дзе дрэмля купальскі курган. Тых радасцю вочы смяюцца, тым зрэнкі крывёю зліло. Піхаюцца, курчацца, б'юцца, мяшаецца праўда і зло. Пачнуцца галінкі хіліцца, шасцяць верасы пад нагой. Туш-туш ужо кветку схапіць. Сціскаецца гэты і той. Тыц, стой. Глядзяць зорыцы светкі, пявун адгукнуўся ў сяле. Ні ночкі купальскай, ні кветкі. Усё затаілася ў мгле. Залыпалі блудныя вочы, мільёны ўздыхаў ляціць. Сава не заціхне рагоча, крыламі кажан шапаціць. След костачкі сцелюць, услалі. Здаецца, ўжо час аддыхнуць. Надойдзеш няхай хоць купалле, мільёны па кветку бягуць. Вот што тут не так? Шчасце няма. Ну, ён тут яго не згадывае. А што тут ёсць? Вона, бачыце, што яна заклятая, як бы тут все ў парадку, так? Таму што яна заклятая. Мы ведаем, што таксама вот гэтая легенда, вот што мы зараз не згадалі, якая гучыць у гэтым вершы, што калі вот пявун у вёсцы, так, калі там певень запяе, раніца пачынаецца, значыць, яна прападае. То есть у самой легендзе закладзена тое, што яна гарыць нейкі адзін момант. То есть сама гэтая кветка, она не толькі раз на год. Яна, гэтая папараць, які ніколі не квітнее, квітнее на некае адно імгненне, квітнее вот нейкім жарам, блісне. Вот калі ты яго зловіш, і вот яшчэ вот я вот потым забудуся, каб не забыцца, яшчэ вот гэтыя безліч беларускіх легендаў пра папараць кветку, вот ёсць такі вельмі цікавы разварот. Пра яе расказваюць, ну вот як там сапраўды яе шукаюць, асабліва знахары, асабліва ведуны, там мудрацы, яны ідуць у лес, яны ж там шукаюць цэлы вот і вот тут пра што Купала гаворыць, зноў будзе купалі, яны зноў ідуць, яны не знаходзяць, а тады не знаходзяць, а тады мужик, он не памятае, што купалі, он нічога не ведае, ён па балоце шлёпае ў лапцях. Яму гэтая кветка в лапаць залазіць, ён яе проста вот так падчапляе лапцем. Ён ідзе, ён раптам, опа, так, разумее, що ў свеце, разумее, што гавораць дрэвы, што гавораць птушкі, жывёлы, яму так цікава, яму так здорава, яму так класна. Ён прыходзіць да хаты, там уже скідае лапці, кладзецца спаць, і ну і назаўтра стае як звычайна. І вот гэтыя легенды запісаныя там вот шмат дзе ў Беларусі, так? Якая мараль гэтай легенды, так? То есть это не мараль, якую можна адну з, таму што там гэтых легендаў, іх маралю можа быць многа ўзроўняў. Але вот якая ввогуле гаворыць, вот, што таксама да Купалы падводзяць у пэўным сэнсе, атрымлівае не той, хто шукае. Раз. Атрымлівае той, хто не ацэніць. Два. Так? Але атрымлівае той, хто вот нічога для сябе не прасіў, нічога не хацеў, просто з чыстым сэрцам ішоў па сваіх справах, і яму в лапаць залазіць гэтая кветка, так, якая вот ёсць этой вяршыняю пошуку, вяршыню шчасця. Она менавіта яму там в нагу паўбосуе, так? То есть это сапраўды такі вельмі цікавы разварот, і вот дзесьці Купала пра гэта не гаворыць, але он дзесьці прасочваецца. Мне цікава, што вот ці пабачылі вы у гэтым вершы вот гэтую дзіўную вельмі гісторыю, што пра мільёны. Скажите, у некоторых легендах есть версия про то, что шукают то сподівання на щастя, там багаті і так далі, а атрымліваюць тое, што да іх чапляецца нечисть на всю жыццё. Могут быть такие версии. Могут быть. Они, звычайно, звязаныя з любымі вот такими пошуками. Что знаходишь не тое, что шукаешь, а тое, что шукаешь, оно развернется не тым боком, яким ты хотел. Такое есть, так? То есть это як бы... Я вот зараз крышечку не про то кажу. Вот что вы хотели? Мне подалося, что там смешан наш сусвет и той сусвет. Может быть. Шукають і ти, і ми, і ти, Может і ти. быть. І паглядзіце, як ён гаворыць пра гэтых вот всіх, хто шукаюць, але ён гаворыць пра людзей выразна. Людзі, якіх там хтосьці там у радасці, у натхненні, хтосьці там вот ашапантаны за тымі піхаюцца. А хто піхаецца? Жывёлы не піхаюцца, піхаюцца людзі, адзін аднаго адпіхіваюць. Калі мы гаворым пра мільёны, дзе мільёны, што называецца вот у такім тэксце, там мільярды. То есть гаворка ідзе пра ўсіх практычна. Гаворка ідзе пра ўсіх.
І от і значить, што мы з гэтага можам адразу вынесці, што ён не гаворыць пра вот гэты вот пошук папараць кветкі ў купальскую ноч, дзе там хтосьці пайшоў шукаць там нейкі мудрэц у спадзяваннем. Гаворыць пра тое, што гэта робяць усе. І калі мы ведаем, што ўсе гэтага не робяць, значыць гаворка ідзе пра штосьці іншае. То есть гаворка выходзіць на нейкі іншы крыху ўзровень. Што робяць усе, куды все піхаюцца, шукаюць, сапраўды некую вот гэтае шчасце, там ці гэта найвялікшую версію самога сябе, вот гэта можна сказаць, што гэта усе. Але, значыць, вот некі вот і вот паводле купалы некі такі вот партал раз на год адчыняецца, калі гэта лягчэй сягнуць, і таму, значыць, вот ведаючы, не ведаючы, все туды пхаюцца. Вот. І вот мы не будем читать запар ту купальскую ночь, потому что она долгая, будем читать ее в разбивку, але вот гэты подводы мы все зрабілі. Да? Значит, пачынае ён эту свою гісторыю, вот можна сказаць таксама такую з касмалагічнага аспекту. Ён гаворыць пра безмежную ноч. Купальская ноч не безмежная. Але ён гаворыць пра купальскую ноч, якая безмежная. Значыць, калі ноч безмежная, мы выходзім зноў гэтыя па-за стварэннем вот гэту некую сітуацыю. Сітуацыю этого чорнага квадрату, так? З якога штосьці можа нарадзіцца, можа не нарадзіцца, у якім прысутна ўсё і няма нічога, у якім ёсць магчымасць для ўсяго, што ўзнікне, і таго, што не ўзнікне ніколі. Так? Ён гаворыць пра гэтую безмежную ноч. І задае туды крыніцу, якая, значыць, уже сусвет туды дае. Але вот глядзіце, што ён гаворыць. Вот, згадайце тыя мільёны, і што ён гаворыць, што цёплым летам на купальні, як ноч ляжа без граніцы, з воды, чары, бліжэй, далей, відаць пушчы над крыніцай. Ля колоды, на колоде, у кожным лесавым куточку кветка папараць усходзе, расцвітае ў гэту ночку. Бачыце, што робіцца з гэтай кветкай? Яна паўсюль. То есть гэта мы не ў той сітуацыі, што вот яна-то на адной імгненні хай сабе, так? Але гэта не тое, што яна адна адзіная ў лесе, а гэта мільёны бягуць па тое, што яно паўсюль, абсалютна паўсюль. І прытым вот гэтыя вот што зводы, чары, то есть вот все вот такое вот гэтае, тое, што не належыць чалавечаму свету, тое, што не належыць космосу. Кажа, хто захоча ў цёмнай пушчы пашукаць і паспытаць, падпільноўвае дух пушчы і не дасць нічога ўзяць. Тут мы бачым, значит, вот у самой гэтай паэме тры галасы. Значит, гучыць голас наратара, прычым які звяртаецца да слухача. Таму што наступны будзе вось глядзіце. То есть ясно, што гэта будзе вот аповед камусь, значит, хтосьці адкульсьці назірае і расказвае тое, што ён назірае. Там ёсць чалавек, і там ёсць дух пушчы, які падпільноўвае, не дае нічога ўзяць. Вот вы слухайце, мы вот з вами паспрабуем паглядзець, вот, пра што ўвогуле ідзе гаворка, калі мы адразу разумеем, што гаворка не ідзе пра вот, сацыяльныя святкаванні, у якім можна пайсці і пашукаць кветку. Так? То есть не ідзе пра тое, што вот разумны чалавек пайшоў, знайшоў кветку і пачаў разумець мову жывёлы. Ідзе штосьці пра тое, што адбываецца з усімі, што тое, што ёсць нешта, вот, нейкі чалавечы пошук, нейкі агульны чалавечы квест. Так? Хай сабе вот, ён і будзе называць шчасцем распораз, але гэта нейкі чалавечы квест, які можа спраўдзіцца, можа вот, прыйсці да свайго завяршэння менавіта вот, у некай пікавай сітуацыі. Але пры гэтым, значит, будзе сам чалавек, у якога гэты квест, і будзе дух пушчы. Яно з пункту гледжання духа пушчы гэта будзе як дыалог. З пункту гледжання чалавека гэта будуць маналогі. Значит, сітуацыя нероўная. Ёсць наратар, які бачыць все, такі унутраны назіральнік, які сучыць за карцінай. Ёсць сам той, хто шукае, і ён два свае маналогі прагаворвае. І ёсць той, хто з ім ва ўзаемадзеянні неведамы для чалавека, які таксама свае два маналогі гаворыць. І вот і паступова, як паложана на купаллю, яго нарошчваецца тэмп аповеду. Скажа, вось глядзіце, зважана, ціха, чалавек ідзе, крадзецца. Што за немач, што за ліха, бы няма ўжо дзе падзецца. Вочы кроўю наліліся, аб зуб зубам страх ляскоча, клубам гнецца, прыхіліўся, кветку шчасця цапнуць хоча. І мармоча, як з прасоння пад шурпатымі сукамі.
Ці ж як летась і сягоння мне з пустымі ісці рукамі. Кожны год іду сюды я, кожны год надзею маю, а тут немачы нямыя круцяць, верцяць збоку з краю. Збіўся з толку, жыць не змога. Вечны голад кветкі шчасця, то ад Бога, то да Бога. Гоніць, цісне, як з напасці. Стой, здаецца, унь зірнула, як бы зорка, як бы сонца. Ат, не тое, адвярнула. Гэта шишка на сасонцы. Гэта тут першы маналог чалавека. Значыць, пра што ён нам гаворыць, так? Пра тое, што гэта пастаянны пошук, які не мае разрашэння. І тое, што ён кіруе ягоным жыццём, які яго то да Бога, то ад Бога гоніць. Значыць, ён сапраўды там то взлятае там у нейкія вяршыні шчасця, то кудысьці там у роспач кідаецца, але, значыць, гэта адбываецца з ім так. І далей. Ну, шукаце, як шукаце. Цемра з нетрай скача скокі. Звод рагоча ў цёмнай гаці, смоўж зіркае аднавокі. Так шукае, лазіць лазам, просіць, моліць, заклінае, а дух пушчы з пушчай разам успамінкі ўспамінае. І тут пачынаецца першы маналог гэтага духа пушчы, у якога в пару ёсць пушча. Кінь шукаць, спраўляць скавыты, не чапай маіх харомаў. Я дух пушчы, дух сярдзіты, не спушчу нідзе нікому. Кветкі пільна я пільную, на замкоў замкнёна 40, а дарожку даў такую, людскіх костачак узорак. Не пачуеш нашай рады? Будзе тое ж і з табою. За цвяточак для прынады ты заплоціш галавою. І далей такі касмалагічны разварот. Як на свет свет нарадзіўся, як душа засела ў целе, все ляцелі к гэтай місе, і ніводнае не елі. Пушча знае, што бароне, што ёй дадзена на сховы. Крыжам ляжа на загоне, а не дасць надзець аковы. Адчапіся, адхрысціся, доляй казкай счараваны, ты яшчэ не дарасціўся, цвет спасцігнуць і жаданы. Бачыш, ноченька, як сажа, жды лепш раніцы, не кветкі. Так дух пушчы з пушчай кажа чалавеку напаследкі. Бачыце, куды мы выходзім? Нейкі абсалютны чалавечы пошук, і да якога чалавек яшчэ не дарасціўся. Так? А той блудзіць, ходам ходзе, тамка, тутка, далей, бліжэй, то скрадаецца, як злодзей, то бярэцца плазам крыжам, то абдыме дрэва елку, то рукамі водзіць пуста, то пагоніць з хвойкі белку, то спужае птушку з куста. Пад нагамі мох шапоча, лісце ласіцца па твары, ён шукае і мармоча, бо не чуе чараў мараў. Прэч, загіньце, ведзьмы, злыдні, вунь вам верас, вунь вам лычка, ну няўжо ж вам не абрыдне шаматаце мной, як тычкай. Шоў я полем, сенажаці, шоў гарою і далінай, а тут кветкі не спагнаць, хоць схавайся ў дамавіну. А нашто ж мне над калыскай, над ёй ночка напявала, што ўжо блізка, а пасля сама схавала. А нашто мне звонам косы вызванялі на прасцягу, самі выгубілі росы, мне пакінулі боль смагу. А нашто ж мне на папары насвістоўвала жалейка, жальма жаліла на сквары, аж і сціхла дабрадзейка. А нашто ж мне на вяселлі пілі, гралі, чаркі білі, самі сціхлі, анямелі, мне вчарашні дзень згубілі. А нашто ж мне на каляды галасілі па-хаўтурну, самі вылеглі загладай, я ж у жальбе пнуўся бурнай. А нашто ўсё гаварыла, жджы на кветку, на купалле, з году ў год чакаю, мілый, і шукаю бліжэй, далей. Можа тамка, можа гэта, пнуся, рвуся ўзад і ўперад, і на лета, всё на лета, вязнем я і кветка нерад. Это тут цікавы момент, што я і кветка. Бачыце, што вот это ён спалучае адразу сябе з кветкай. Не трашчыце, не шасціце, сухавеі, пустацветы. Дайце кветку, дайце жыце. Не чаруйце ў сусветы. Мох, Чарнобыль, расхініся, кветка, кветка, выглянь смела. Чорнай кроўю весь абліўся, сухажылле зводзіць цела. Стой, здаецца, унь зірнула. Як бы зорка, як бы сонца. Не тое, адвярнула. Гэта шишка на сасонцы. Тут чалавек расказаў, што всё ягонае жыццё, так? Всё ягонае жыццё
Гэта абяцанні гэтай кветкі. Всё ягонае жыццё. І яго і няма, але вот все пра яе гаворка. Значыць, вот, ну, уяўляеце сабе, пра што можа быць гаворка. І пабег па лесе, закруціўся дымам, пылам. Стаў, стаіць, на грудзі звесіў галаву над пнём пахілым. А дух пушчы з пушчай разам успамінкі ўспамінае. І так далей, кажа сказам, ночка слухае нямая. Вырві сэрца, высуш сэрца. Запалі агнём, як свечку. Не глядзі, што кроў сатрэцца, не паглядывай на печку. Як ноч прыйдзе, гэта ночка, выйдзе з сэрцам, як з паходняй. Ад кусточка да кусточка асвяці мой хорам годне. Так свяці, не бойся мукі, з верай вернай і надзеяй. Кветка прыйдзе сама ў рукі, толькі сэрца спапялее. Чуеш гэта? Зробіш гэта? Будзеш панам, слаўным князем, а не зробіш? Сотні летак выць так будзеш паміж увяззем. Прыйдзеш, пойдзеш у нягодзе, віцца будзеш, як ужака, дзень ці ноч не скажаш годзе, чахнуць будзеш, небарака. Бачыш, чуеш? Царства наша вечна, сильна, неугамонна, духа пушчы не застраша, ні сякера, ні корона. Не ўздымайся, сухавейне, не вышукивай закляцце. Скоро полноч, скоро пеўні твоёй зіграюць хаце. Нечаканы поворот, правда? Про што гаворыць дух пушчы, выслухаўшы все, што гаворыць чалавек, але не чутно для самого чалавека, што ён намог гаворыць. То есть он выходзіць на нейкі абсалютна іншы ўзровень. І што такое кветка вот у гэтай гісторыі паўстае, калі у цябе ў руках твоё сэрца, у цябе адначасова ў руках кветка. Што это значыць? Они супадаюць па сутнасці. Искать надо в себе. Кветка супадае сэрцам. Вот мы з вами казалі пра вянкі, якія пазначаюць, значит, гэтую адкрытасць чалавека, адкрытасць усіх там, ну, як нам сказаць, сучаснай мовы энергетычных каналаў, так, ці як это сказаць, як это добра сфармуляваць. То есть, па сутнасці, гаворка дзесьці ідзе пра эпіфіз, так? Эпіфіз — это трэцяе вока, это шышкападобнае цела, так, у галаве, якое зноў-такі праз усе культуры праходзіць, як калено раскрываецца, вот тады якраз чалавек, па сутнасці, супадае з самім сабою, версію самого сябе. У Купала гэта не эпіфіз, это сэрца. Сэрца іншыя канатацыі мае, так? Потому што сэрца, бачыце, што якая задача гэтага сэрца — асвяціць мой хорам годне ад кусточка до кусточка, всю пракаветную цемру, вот весь гэты сусвет ты можаш асвяціць. І хто такі ты? Вот мы зноў бачым, пра каго ён гаворыць. Кажа, сотні летак вы так будзеш паміж вязем. Значит, сотні летак — это зноў вот гэты чалавек, это просто чалавек, это не індывідуум, так? І да індывідуума зварот наконт сэрца. А зварот, вот все ляцелі гэтай місіі, ніводныя не елі, все ў гэтым квесце знаходзяцца. А сутнасць гэта квесту, што гэтая кветка, якую ты шукаеш, она ў тваім сэрцы. Яна там, і калі ты яе, уже калі ты сваё сэрца ўжывеш на тое, каб асвяціць сябе свет, вот тады штосьці памяняецца. Але сэрца спапялее. Потому што мы ведаем, што пасля піку ідзе падзенне летняга солнца. И вот эта история заканчивается, да? Дух гомонец, лес трясется, стогнуть хвойки и осины, шум покосистый несется, як хто гине або згине. Человек мовчить, морозя, тутка, тамка, пройдзе, гляне, а у 8 минут и штось будзе. Може и достане. Только полночь, як маланка, не змахнула цвет заклятый. Прахом пойдзе вся гулянка, знову от жджи на гэта свята. Что? Стоит, глядеть. О, Боже! Кветка папороть обходит. Зацвела, як мак, пригожа, як бы сонце на усході. Схамянуўся, прэ кустамі, як шалёны прэцца кветцы. Лес кусаецца сукамі, а ён туж дапрэ здаецца. Раптам певень загалоўся. Недзе ў вёсцы, роднай вёсцы. Всё, як сцень. Не засталося. Лист трясется.
бяруцца. Не то з пуду, не то з жалю, вочы трэ, глядзіць не смела. Пуста, дзіка, бліжэй, далей, толькі штосьці зашумела. Зашумела, замуціла, дзікі рогат паплыў рэхам, думка сніла, не дасніла, паляцела з пушчай смехам. Паваліўся, як сноп жыта пры сасонцы. Крык адно, як звон разбіты. Дайце кветку, дайце сонца. Ірина, вот на гэтым піке просто хацеў удакладніць. Ці вот калі падсумаваць твою логіку, ці правільна я разумею, што купалі ў пэўным сэнсе як бы гэта такі момант абсалютнай касмалагічнай поўніцы вот во всем гэтым цыкле, то есть абсалютнай поўніцы матэрыяльнага света. І ў гэтым сэнсе, калі матэрыяльны свет падыходзіць да сваёй мяжы, то пачынаецца чыстая метафізіка. І папараць кветка, як штосьці, што з аднаго боку існуе, а з другого боку не існуе, гэта такі як бы асноўны метафізічны аб'ект беларускай традыцыі. То есть і ў гэтым сэнсе эмоцыя купалы і ў першых вершах і в паэме ён страшна злуецца на людзей, якія замест таго, каб скарыстаць гэты момант поўніцы як трамплін і патрапіць у метафізіку, яны замест гэтага спрабуюць цягнуць метафізіку як фізіку, то есть цягнуць, скарыстаць як бы папараць кветку як матэрыяльную выгоду, пакарыстацца гэтым замест таго, каб патрапіць як бы кудысьці в іншае поле. Я думаю, што ты якраз купалу улавіў ідэальна. Што яно менавіта гэта купала і мае на ўвазе. Ён сапраўды злуецца. Бачыце, пры ўсёй сімпатыі да чалавека, бо калі чалавек гаворыць пра сябе, там чуеце, это жывы голас. Ён жа пра яго яго апісвае. Ён яго апісвае ў жаху, у страху і ў прагненні. У гэтым якраз купіо. Вельмі моцным, так? У гэтым вельмі моцным пажаданні. І тады, конечно, гэтая легенда пра кветку, якая в лапаць заходзіць, яна ёсць адказам на гэта. Можа, ты не знойдзеш гэта, калі ты сапраўды хочаш скарыстацца гэтым як проста як нейкую выгоду, то нічого не будзе. Як ты можаш скарыстацца, гэта вось як дух пушчы расказвае. І тут мне яшчэ я казала, што паглядзім, што якое месца купалы ва ўсёй гэтай гісторыі. Потому что там мы бачым, что там 3 голосы. И калі чалавек, это мы разумеем, это чалавек максімальнай поўніцы чалавечага жыцця. Свядомы чалавек. Свядомы чалавек. То як чалавек ёсць. Што тады пушча, ці дух пушчы, які ведае, чым ёсць чалавек, які ведае, што чалавеку трэба. Гэтаму чалавеку можа гэта даць, можа не даць, які ведае розныя варонкі, это мы можам таксама сучаснай мовы вывесці гэта на апазіцыю свядомага і несвядомага. Несвядомае, якое нашмат большае, якое можа ўсё, якое ведае ўсё, у якім захоўваюцца ўсе скарбы, але судатыкненне з якім можа адбыцца толькі пры пэўных варонках. І пры якіх варонках ён сам яму і расказвае, што ты включаеш сваё сэрца і асвятляеш мяне. Тады несвядомае робіцца свядомым. І тады гэты голас купалы, ты кажаш, які злуецца, і голас назіральніка. Тады гэтая, як яно называецца, надсвядомая ці суперпазіцыя, так бы мовіць. Это хутчэй суперпазіцыя. Тут я цэлы дзень, калі пра гэтую гутарку думала, я весь час пра квантавую фізіку думала тэрмін квантавай фізікі, але сёння не згадала ні аднага разу, але суперпазіцыя такі вылезла, як у квантавай фізіцы. Это суперпазіцыя, это значыцца таго элементу, які можа быць часцінкою, можа быць хвалю, можа быць яшчэ. Гэта суперпазіцыя, якая не вызначаная, якая мае магчымасці для развязання розным чынам і пераходзіць у пазіцыю, калі меняются воронки, возникает назиральник, скажем так.
Вот гэта вот ёсць суперпазіцыя, якая назірае то, што адбываецца, якая в прынцыпе наяўнасць якой дае вот мусіць дае надзею, так, наяўнасць вот гэтага назіральніка суперпазіцыі дае надзею, што сітуацыя можа змяніцца, але то, што прапаноўвае дух пушчы, наколькі яно рэальна, наколькі яно пажадана, наколькі яно у свядомасці чалавека звязана з гэтым квестам вот гэтага самай вялікай версіі сябе. То есть оно звычайна не звязана, так? Таму што задачу ён ставіць велізарную: запалі сваё сэрца, асвятлі весь свет, і сэрца спапялее, але кветка будзе твая. Прыйшоўшы да свайго максімуму, ты перастаеш быць сабой. То есть ты робішся адразу чымся радыкальна іншым. Ці можна это звязаць з орденамі Леніна, які атрымаў, колькі іх было ў Янкі Купалы? Не, не будзем звязваць з орденамі Леніна. Чаму? Ну, сэрца можа спепеліць, можа гэта ёсць кветка. У сэнсе, ці спапялела сэрца ў самого Купала? Гэта хочацца спытаць? Ну да, ну мы ведаем, што Купалы сэрца спапялела. А дзе сэрца, я не ведаю. Да. Ну это ранні Купала, а позні, што ён пісаў, як бы, ёсць, як тут сказаць. Ну, хочаце, калі вы хочаце, я буду адказваць, але гэта доўга. Это правда, двума фразамі як бы не абыдзеся, гэта, ну, это вялікая вельмі гутарка. Не, это просто, ну, такая лёгкая правакацыя. Я разумею, але я на эту правакацыю не павядуся, таму што Купала гэта нашмат больш. І тое, што ён пісаў за гэтымі ордэнамі, это таксама нашмат больш, чым здаецца простаму боку. Это нашмат больш складаная гісторыя. Там гэта і ёсць правакацыя. Да вельмі складаная гісторыя. І па вялікім рахунку, так вот, калі проста адну фразу мог казаць, што Купала нідзе ніколі нічым не здрадзіў. Ні сабе, ні кветцы, ні нічым. Я ж не пра здраду казаў. Ні гэтаму свайму квесту. Пра Купалле. Ніякай здрады тут... Не, ну калі вы гаворыце там пра ордэны і ўсё астатняе... Не, гэта таксама метафора. Это можа быць метафора. Это можа быць, потому что вот паглядзіце вот тое, што калі дух пушчы гаворыць, што дарога гэта людскіх костачак узгорак, адна адзіная дарога, іншай дарогі няма пакуль што. Потому што пакуль не прапанавана, вот ён дае эту прапанову, што рабіць, пасля таго, як ён тлумачыць, што бачыце, там вельмі прыгожае тае слова, як на свет нарадзіўся, як душа засела ў целе. Вот ад самага пачатку існавання чалавека ў сусвеце. Чалавек гэтага хоча. І ніколі гэтага не мае. А хочаш мець, калі ласка, ёсць шлях. Ёсць шлях. Хочаш патрапіць туды, патрапляй. І вот гэта сапраўды, як бы вось мусіць лепш за што іншае гаворыць пра нейкі вот гэты сэнсы Купалля. Сэнсы гэтага піку. Таму што мы з вами паглядзелі, наколькі гэта прыгожа спрацоўвае як астранамічны, як касмалагічны ўвогуле пік, як гэта прыгожа праходзіць як антрапалагічны і сацыяльны пік. І мы бачым, як это можа прайсці, адбыцца, вот як гэта нейкі ўнутраны пік. Як гэта ўнутранае развіццё, ўнутранае. Тут нават слова не падбярэш, таму што это не развіццё, гэта паступальны працэс нейкі, так? А тут маецца на ўвазе дайсці да гэтага максімуму, пасля якога ўжо далей дарогі няма, далей все разваліваецца, далей все іншае. Далей невядома. Ну і зразумела, што гісторыя заканчиваецца купальская тымі самымі, што ляцелі і не елі святыніцы. Патрэба застаецца. І вот калі памятаеце, кажа, дайце кветку, дайце сонца, цягам гутаркі чалавека было, дайце кветку, дайце жыцці. То есть, як бы і жыцця без гэтага не складзеш, і жыццё, незавершанае жыццё не мае сэнсу. І жыць з гэтым немагчыма. Вот гэта сапраўды, як Ігор гаворыць, вот это выхадуе нейкую ту чыстую метафізіку. Вот. І вот у гэтым сэнсе вот тое, што маё пытанне пра Беларусь, так? Потому что задае, конечно, больш за Купалу ніхто вот эту тэму не задае так моцна. Потому что іншыя, якія мы маем все у нашай традыцыі развагі пра Купалле,
яны будуць хутчэй на хвалі гэтых касмалагічна-антрапалагічных гісторый. Просто цікаво, што вот калі ты сама абазначыла гэтую логіку касмалагічнага цыкла і паралелі паміж антрапалагічным чалавечым светам, там антрапалагічна-сацыяльным нейкім рэчам, то лагічна ўявіць сабе, што сам чалавечы свет, чалавечая цывілізацыя, гэта толькі трамплін, які, асягаючы нейкай сваёй абсалютнай поўніцы, мусіць перасці у нейкую іншую, штосьці, дзе яшчэ ніхто не быў. Да. І адзіная рэч, якая прабуксоўвае гэты рух, гэтае памкненне выскачыць у нейкі іншы свет, гэта гэтае бясконцае жаданне напаўняць місу. То есть скарыстаць в якасці такого матэрыяльнага элемента все нават нематэрыяльнае. То есть і гэта тое, што вяртае нас назад і вяртае зацыклівае на гэтай матэрыяльнай цывілізацыі. І тады, конечно, сэрцы не запальваюцца, а у іншым вершы купалаўскім, які называе якраз самы антрапалагічныя гунавешкі, завецца «Цару неба і зямлі». То есть там з іроніяй таксама, это такі правакацыйны. Правакацыйна назва пра чалавека ідзе гаворка, пра «Цар неба і зямлі». І ён гаворыць там, што ён вялікую кнігу прыроды не чытаў, а чытаў, скарыстаў. Скарыстаў, але не чытаў, не разабраўся. І дух пушчы таксама метафізічны абсалютна праект купалаўскі, потому што, калі браць в беларускай літаратуры нейкія такія гетератопічныя гетератопіі, то есть месцы, в якіх вырастае штосьці іншае. Я адразу прыгадаў Баршчэўскага, які просто поўніцца, скажем, такімі аб'ектамі, то есть там одна голова Сократа чаго варта, то есть просто голова Сократа і все, то есть і яна можа гаварыць што заўгодна, то есть нагружаць. Дух пушчы, мне здаецца, у Купалы, зноў ж такі можна перачытаць яшчэ раз, што ён робіць і ад чаго ён папярэджвае гэтых людзей, якія рвуцца Ён пастаянна адгаворвае туды лезці, але гэта з усіх адгаворак самае дзіўнае, гэта што ты яшчэ не дарасціўся. Цвет спасцігнуць і жаданы. Ён дзесьці паралельны, зараз это дух пушчы, ён дзесьці паралельны князю з купальскай ночы, з каляднай, на куццю, з паэмы на куццю, з каляднага персонажа. І цікава, што абодва персонажы двайныя. Там князь, але ён з княжнай. Княжна, она толькі там адзін раз п'е штосьці, і княжна з князем п'е да дна, і апісваецца. А тут дух пушчы, але ён з пушчай разам. Ёсць гэты такі жаночы дубль, такі персонаж прысутны, але які не дзейнічае. Это таксама такія паралельныя дзесьці персонажы, але яны вельмі па-рознаму граюць. Я адразу зраблю маленькую рекламу, не рекламу, а просто я так адчуваю, што працяг гэтай гутаркі, якая ўжо пачалася і нейкая логіка запачаткавалася, будзе ў Каптарунах на круглым стале беларускай літаратуры і гетератопіі будучыні. Потому что пра што атрымоўваецца, што літаратура гэта не проста забаўка, а гэта месца, дзе разыгрываецца надзвычай важная інтэлектуальная метафізічная сімптаматыка. І у Купалы на пачатку стагоддзя, гэта адна сімптаматыка, то есть папараць кветка, ягоная крышачку такое раздражненне гэтым прагматызмам. Глядзіце, гэта час гістарычны, калі беларускі праект толькі-толькі вырастаў, і, мовна кажучы, беларускі праект быў антыкаланіяльным праектам беларускай вёскі, якая хацела быць як все, людзьмі звацца, выхадзіць, і пік жадання захапіць гэтую матэрыяльную прастору. І адна сімптаматыка. А зноў жа такі, калі мы сёння паглядзім беларускую літаратуру, то гэта нейкія тотальныя
антиутопии, да, то есть Мартинович пише, якби, от зараз Колорадська пуща, Свірін Квятковський написав, да, якби, хто ще у нас, Ільясін написав, якби, то есть вот некие утопии будучыні, где так само, ну, может быть, праз творцаў проговорываются, якби, некие важные симптомы. Так что, ну, я думаю, что это вот... Ну так ты тогда скажи, калі каптароны, каб уже сапраўды хто хацеў, і як туды людзям патрапіць? Это конец месяца. Ну, я думаю, что мы там как бы дадим информацию на сторонце в Фейсбуку. То есть там это такая больше суворая реальность. Это не милая утульная книгарня. Туды треба будет добираться, шукать, як выжить в этих каптарунских лясах. Ну, нет, я крыху жартую, но это вот реальные пуши купаловские. Да? Ну, але може бути щось і цікаве. Ирина, пробачь, что я... Просто хотела сказать, что с этих слов тут пуши виникает, что человече приглядится до того, что ты уже маешь все, весь свет уже закладены в тебе самим, и все богатые, и все, что... Потому что коли он каже, что вырви серце своє, ну, серце вже у чоловіка, треба його напевно працювати з ним, розглядіти його. І коли ти не шукай поза сусветом, шукай то, що до чого ти мкнешся у этом сусвете, який вже у тебе закладений. Да. Але гэта патрабуе высілку. І вже каже, чуєш гэта? Зробіш гэтак, будеш паном, славным князем. А не зробіш, як звычайна, сотні летак так будзеш паміж вязем. І будзе вот это звычайна. То есть гэта вот гэта, яно патрабуе некага, сапраўды некага асэнсавання, некага разумення, некага дзеяння. То есть гэта не тое, што вот там это Евангелие Марка, гэта метаноя, што просто абудзіся, прачніся і пабач, што ўжо все ў табе ёсць. А гэта, ну, это можа быць таксама так, але зрабіць дзеянне. То есть ты мусіш, это патрабуе высілку, прычым высілку некага такога сур'ёзнага. А то, что он говорит, освети свет. Освети свет, сделай что-нибудь хорошее или просто свою дорогу? От кусточка до кусточка, да. Освети мой хором годник. Это не своя дорога. То есть мало того, что ты должен в себе разобраться, но еще и вокруг сделать хорошо. Да. Ну, осветлить. Уже добра гэта, не добра, але гэта там вот то, што мы з вами казалі пра гэтую касмалагічную дыхатамію святла і цемры, так, вот гэтая гульня святла і цемры, купальня, якое сцвярджае перамогу святла над цемрою. Але ў іншых сэнсах. А ў гэтым сэнсе гэта вот, ну, купала заўсёды святло пазначае нейкі гэты вышэйшы стан, хутчэй так бы мовіць. Хутчэй не гэты часам это і бывае асвета, некае лепшае жыццё, але это звычайна вышэйшы стан менавіта. Так што, ну так, это не толькі, ты не можаш, калі ты туды патрапіш, ты не можаш просто вот сам стаць этим Буддам. Не. Это ты мяняеш свет, ты трансфармуеш свет. Даже што Будда таксама трансфармуе свет, патрапляючы туды, куды ён патрапляе. То есть, але гаворка ідзе пра тое, што калі вырывай сэрца і асвятляй, як ноч прыйдзе, гэта ноч выйдзе з сэрцам, як спакойней. Твоё сэрца ёсць святло для свету. І далей можаце гэту метафору працягваць уже настолькі, наколькі вы можаце, потому што яна сапраўды, яна надзвычай аб'ёмная. У ёй вельмі много сваіх вымярэнняў, калі ласка. Поскольку вы говорили, вы уже развили эту тему, так я хотела сказать, что вмешивается и у купальской легенде про папороть кветку, и у купальскім творы, як бы подказка, може про тое, што чалавецтва памылкова абрала шлях свайго развіцця, кіруючыся на шчасце як разумення матэрыяльных здабыткаў. І ёсць падказка, вось у 30-е гады, по-моему, Вернадскага была тэорыя про тое, што чалавек можа развівацца як расліна, сілкуючыся святлом, паветрам. І вось ці не ёсць цемра, сутыкненне гэтых тысячагоддзяў і тупіковае развіццё нашай тэхнічнай цывілізацыі, тое, што чалавек мусіць думаць пра тое, якім шляхам ісці і як развівацца вот з гэтай кветкаю сабе, нейкага новага шляху свайго развіцця шукаць, абапіраючыся на вагонь.
Ну, тут, бачите, тупіковае, не тупіковае, але, як ён кажа, яшчэ пакуль што нікуды яго не прывяло, туды, куды ён хоча, галоўнае, што. Тут не проста, што вот не прывяло туды, куды б хацеў, куды б правільна было прыйсці. Тут няма гэтага правільна. Чалавек гэтага хоча. Але вот пакуль што людскіх костачак узгорак не прывяло. Так што тут як бы вот это не гаворыць там тупіковае, не тупіковае, но вы можете так інтэрпрэтаваць, калі хочаце, але тут ну ясна, што чалавек пакуль што не ідзе так вот, каб патрапіць туды, куды ён хоча патрапіць. Гэта вось гэта закладзена таксама як магчымасць. Калі ласка, яшчэ пытанне, ці развагі, ці каментары. Ёсць? Короткая, потому что я затыкнулась слово купальня, 21-22, шмат народу пише, ай-яй-яй, як так, 6-7. Вот можете вы так, может, стисненько потолмачить? Тут вот это беларуская забава и беларуская проблема одночасова. З якого боку поглядзіце. Вот у 1582 годзе быў прыняты григоріянскі календар, і Вялікае княства ў гэтым же самым годзе на яго і перайшло. Беларусь была сярод некалькіх, там было всяго толькі пару краін, якія перайшлі на гэты календар. А цяпер у 21 стагоддзі Беларусь адна з апошніх, якая яшчэ гашэфты з юліанскім календаром мае. Як юліанскі календар, дачынення да гэтых, да цяперашні юліанскі календар, які звязаны канкрэтна толькі з канфесійна-рэлігійнай традыцыяй, ён перастаў мець дачыненне да сувязі паміж рэлігійнымі традыцыямі і касмаганічнымі традыцыямі. Але так як людзі адначасова прывержаныя гэтай канфесійна-рэлігійнай традыцыі і касмаганічнай, яны адпаведна перамяшчаюць сонца туды, куды яно, як была гэта, як адна з галоўных матывацыяў не пераходу на григоріянскі календар, была лепей разысціся з папам рымскім, лепей разысціся з сонцам, чым сысціся з папам рымскім. Так што вот гэтае разыходжанне сонцам, оно закладзена ў гэту традыцыю. Вот у людзей гэта не рэфлексійна робіцца. Просто што як бы вот этой святы, так як касмаганічныя святы сінкрэтызаваныя вельмі шчыльна з хрысціянскімі, вельмі шчыльна, то адпаведна яны патрапляюць пад хрысціянскія даты. Святы напаўненне застаецца або і хрысціянскае, і вельмі-вельмі вялікае касмаганічнае, але пераносіцца з касмаганічнага пункту на хрысціянскі дзень. Таму, ну так, таму, конечно, калі мы кажам пра купалле, мы, безумоўна, маем на ўвазе солстыс. Мы маем на ўвазе, это можа быць, яно святкавалася 23 традыцыйна. Але калі вы хочаце зусім астранамічна, гэта кожны год па-рознаму. Да 20-го, да 22-го у паўночным паўшар'і, а ў паўднёвым яно якраз до 23-го захоплівае, 20-го, 23-го. Ну, можа быць так, можа быць так. У сёлета была ноч 20-го, 21-го. Такім чынам. Але гэта, ну, гэта ўжо як бы такія падрабязнасці. Але оно называецца солстыс, это стаянне, так? Это в адрозненне ад раўнадзенства, это як бы такі момант. Вот оно дайшло і пайшло далей. А это стаянне, оно людзямі успрымаецца, што гэта не аднамомантны такі івент, так? А што гэта пару дзён, там пару начей. І таму оно ж яшчэ згадайце, што оно па-беларуску яшчэ завецца летні сонцаварот. Мы кажам не толькі сонцастаянне, мы кажам яшчэ летні сонцаварот. Купалле это сонцаварот. Сонцаварот это вот пасля стаяння, як бы вот ужо гэтае кола пакацілася з гары. Вот калі і таму гэта таму яно святкуецца вот у Европе, а яно там, калі там на Стоунхенджы збіраюцца все в Ангельшчыне, там ці в іншых якіх-небудзь пунктах, там у Бельгіі ёсць вельмі такія важныя пункты, збіраюцца. Яны збіраюцца менавіта вось на пачатак солстысу, на самы момант. А у этой старэйшай традыцыі гэта на канец солстысу, на 23-го, звычайна. І, дарэчы, наконт таксама сувязі царквы з гэтым святам, у сярэднявечча ў Европе у большасці месц, у большасці ў мястэчках, гэта свята, як бы ад яго адчапіцца было немагчыма, і оно прывязвалася да Яны Хрысціцеля з вагнямі і ўсімі шаленствамі, якія там былі побач. І было вот раскладаўся вагонь у горадзе, і бурмістр разам з біскупам пачыналі гэтае свята. Біскуп, калі ён быў, ён бласлаўляў вагонь,
яны сыходзілі, і тады там уже паспаліты люд уже, значит, касмаганічныя рэчы рабіў. То есть яно вот, моцна вельмі святкавалася. Потым оно паступова мяняецца, потым, ну, там, потым сапраўды мяняюцца ўвогуле варонкі, і ў Беларусі мяняюцца варонкі. В Беларусі там таксама 17 стагоддзя моцна ўсё мяняе. Трошки іншая гісторыя. Яшчэ пытанне. В чым состоянии купала? Она как чего паўночного паўшар'я? Так, это все паўночнае. Все народы зацепляют. Зачапляе. Яно зачапляе. Толькі што бачыце, калі вы, напрыклад, у Мурманску альбо на поўначы Швецыі, калі вы за палярным колам, то у вас таксама гэта не адзін дзень, што у вас менш. Там, але пэўны перыяд у вас ночы просто няма. То есть у вас сказать, что вот самая короткая ночь года, там этого просто нема. То есть это полюс отсюда выпадает. Ну, это там самый славутый твор у нашей цивилизации про купальня, это Шекспир, безумовно, сонную купальскую ночь. Да? Вот. Але там, бачите, там вот этих купаловских, этих глибинь, там нема. Там менавіта проиграецца вот хутчэй гэта история. Так само квест, так само пік і так само шлюб. І бачите, з постановки ж з Мендельсона. Мендельсон во всіх країнах заходнього світу грається як шлюбний марш Мендельсона, от менавіта з этой, з шекспіровської постановки, написаної для этого. То есть все люди шлюбуються у купальскую ночь. Все шлюбуються под музыку купальской ночи. Это кто шлюбуется под Мендельсона. То есть настолько яно войшло в традицию, чему оно вошло? Не тому, что такие гениальные марш, а тому, что сапраўды вот гэтыя все гэтыя концепты, якія на ўзроўні культурных кодаў прысутныя, вот, асацыююць гэта, і сапраўды гэта вот этой гениальны музычны твор, які звязаны з купальскім шлюбам, адпаведна, вот калі ласка любы шлюб, это купальскі шлюб. Таким чином. Господар Неліна, у мене до вас таке питання. Ви сьогодні розповідаєте про купальні, купальські традиції, про просвітку білорусам, які у той або меншій ступені ведають традиції, білоруську культуру і заглубляєтеся в нейкі деталі, калі недзе па-за межамі Беларусі, в нейкай аўдыторыі, якая, можа, про Беларусь не чула, вам трэба было прэзентаваць свой народ. Так, ці была б, і у вас была магчымасць расказаць одну легенду альбо один міф, ці была б купальская легенда і той легенда і про папу Распутку, альбо нешта іншае распавялі? Я 21-го гэтым і займалася. Я была ў Нямецчыне. Дакладней, по дарозе ўвогуле з Бельгіі в Нямецчыну і грузіла вельмі актыўна людзей.